Гук цішы, Павел Сопат, хормайстр. Вершы Надзеі Артымовіч. Białe wierszy, bieł czyścinia, Bielsk. Zwyż wiersz padniał się nad nami, ale spodziewał na długo zastanецца глыбока у сярэдзіне кожнага з нас. Wierszy Nadziei Artymowicz deklamował przy pianinie Wiktor Siamaszka, żurnalist. Tak, jeszcze możemy podziękować, trzeba i warto. Wiktor Siamaszka to żurnalist, гэта даследчык гісторыі джазу у гэтай частцы свету, у нашым рэгіёне. Гэта эксперыментатар і імправізатар, які спалучае не толькі фрі-джаз, але таксама фальклор, акадэмічную музыку, часам таксама электронную. Душа чалавек. А мы урачыста былі сведкам сцэнічнай прэм'еры гэтай праграмы «Звыш верш». Прагучалі таксама галасы хору вольных беларусаў «Гук ciszy», якога гармайстрам з'яўляецца Павел Сопат. Яшчэ раз cioplinka podziękujemy. Chor гэта у нашай культуры синоним молитвы. А калі молитва, дык ікона, нadzieja, Bielsk i znowu усё ёсць на месцы. Аранжыраваў галасы гэтага хору Канстанцін Яськоў. Гэта таксама выдатны кампазітар, можна сказаць, маладога пакалення, таму гэтыя сілы, гэтыя людзі стварылі цудоўную праграму. Дзякуючы яе мы маглі апынуцца у іншым месцы, у іншым сусвеце, дзесьці на мяжы сну і не сну, ідучы ўслед за загалоўкамі wierszаў Nadziei Artymowicz, дзесьці паміж śmiercią a życiem, дзесьці паміж тэатрам nareszcie a naturaj. I гэта ўсё змяшчае аўтарская ды бардаўская творчасць. Nadzieja Artymowicz пакіла нас 2 gady таму, ale думаю, што у свой час, bo w osieniu. Cieszyć, што вяртаюцца яе вершы тут, калі бардаўская музыка гучыць ужо 30 раз. Serdeczna witаю na 30. edycji festiwalu Bardowska Wosień. Patrzyli niezwyczajna, może niestandardna, ale przed nami zrozumiała tak samo i oficjalne odkrycie. A nie byłoby tego sioletniego festiwalu na pełna kapnie organizatorska praca fondu Tutaka. Za zgodaj i ciepłym zaproszeniem wiadoma Centra Edukacji i Promocji Białoruskiej Kultury Szczyty u Szczytach Dzięciałowie, jaki przy nagodzie, думаю, jubileju warto to podkreślić, zjawляется пераймальником tradycji zakładzonych Związem Białoruskiej Młodzi. Zadanie гэтае, mianowicie festiwal, sufinansujецца са środków The German Marshall Fund of the United States. Realizacja zadania tak samo dofinansowujецца са środków dotacji Ministra Unutranych Spraw i Administracji. Publiczne zadanie sufinansujецца са środków Podlaskiego Województwa. Partnery sioletniego мерапрыемства гэта горад Bielsk Podlaski, Białoruski PEN, Bielski Dom Kultury, Dzierżawna i Muzyczna Szkoła pierwszej stupeni u Bielsku Podlaskim, Białostocki Teatr Lalek i Infinity Group. A media patronat trymаюць nad festiwalem Budźma Białorusami, Telebaczenie Bielsat, Białoruskaje Radio Racja, Polskie Radio Białystok, Tydniowik Białorusów Polszczy Niwa, Czasopis, TVP3 Białystok, TVK Hajnówka, Przegląd Prawosławny, Most, Radio Akadera, Kurier Poranny, Gazeta Współczesna. Moment, kab podziękować i odwdzięczyć гэтую падтрымку ад вас, дарагая публіка. Калі афіцыйна ўсе пералічаныя, магу запрасіць таксама не менш афіцыйна і урачыста на гэту сцэну Павла Станкевіча, кіраўніка фонду Тутака, і Ігара Łukaszuka, deputata Sejmiku Podlaskiego Województwa, ale tak samo starszyniu Komisji po sprawach nacjonalnych i etnicznych mniejszości Podlaskiego Województwa, ale думаю, ўсё ж такі найважнейшае, што шматгадовага арганізатара фестывалю. Запрашаю сердечно. Dobry wieczór, siabry. Mi podaje, że to chyba najlepsze słowo, kab opisać to, że тут у этой залі odbywaецца ўжо 30 раз. Bielsk, гэты дом культуры, бардоўска восень за сваю гісторыяй, пра якую і сёння, безумоўна, пачуем вельмі цікавыя рэчы. Гэта рэальна сябры. Я вам вельмі ўдзячны, перадаўсім chyba samemu młodszemu пакаленню тут, які ёсць на аўдыторыі, я вам вельмі ўдзячны, што вы дагэтуль хочаце тут прыязджаць. І па шчырасці, гэта ўсё, што мне прыходзіць у галаву. Удзячнасць для ўсіх, якія штогод прыязджаюць альбо адкрываюць для сябе гэты фестываль, бо міма гэтага, што ўжо 30 раз бардоўска восень грае ў Бельску Падляскім, заўсёды знайдзецца такая асоба, якая тут трапляе першы раз і каб не апошні. Дзякуй вялікі і dobrego festiwalu. Dobry wieczór, szanowne. Naszej zadacza z Pawłem było odczynić 30 festiwal, ale zrobiła to Nadzieja Artymowicz. Tak że ja dołączаю się do witania szanownej publiki. Witaję tych, які я на гэтым фестывалі ад першай эдыцыі бардоўскай восені. Вітаю таксама Богдана, які ёсць арганізатарам першай бардоўскай восені, які тут. Але вітаю таксама гэтых маладых людзей. Асабліва цёпла і горача вітаю гайнаўскі беларускі ліцэй. Пакажыцеся! Але думаю, што мы тут сустрэліся не дзеля таго, каб слухаць нас, як мы вітаем гасцей, толькі каб паслухаць выканаўцаў і паслухаць пра гісторыю бардоўскай восені. Запрашаем. Ale nie pakidajcie nas jeszcze, nie pakidajcie, bo mają jeszcze tutaj goście, jakie przez moment pojawiają się na scenie. Zapraszają serdecznie sekretara Rady Białoruskiej Narodnej Republiki. Jest z nami Paulina Prysmakowa. Zapraszam serdecznie na scenę. Paulina, to przyjechała czy nie? Przyjechała, patrzcie. Aha. Gdzie Paulina? No może powinna tu być. W sensie jość i nie tylko duchem, a i ciałem tak samo. No, думаю, że to przez moment wtedy podejdzie. Jana była podrychtowana i czekała, witała się 5 godzin tutaj tak samo, tak że to na pewno, baczyli się na pewno jość. Tak że to przez moment na pewno tak samo jeszcze do nas podejdzie. To думаю, wielmi ważne, tak samo kab z усіх куткаў свету так само сачылі за тым, што адбываецца на маленькай Беласточчыне, калісь гаварылі маленькая Беласточчына, наша маленькая айчына, а думаю, што фестываль спрычыніўся да таго таксама, каб ідэя і музычная, але аб'яднання культурнага таксама расшыралася па-за межамі нашай маленькай айчыны. Так што калі Paulina pojawica, zaproszę serdecznie pełna jeszcze raz. Jana była wielmi rozchwalowana tym momentem przywitania. Witaję serdecznie, думаю, witaję serdecznie przy waszym udziale, ja to tak prytulusia, witaję serdecznie naszych gości, witaję serdecznie Bielska Osierodzie, bo podtrymka Bielska Osierodzia zawsze była wielmi ważna i to i miejsca, i to jest z nami tak sama gospodynia tego miejsca, Elżbieta Fionik, jaka kieruje Domem Kultury, Bielskim Domem Kultury, to dla nas wielmi ważne je. Kali jest serdeczna, witaję tak sama dyrektor muzycznej szkoły u Bielsku Podlaskim, bo tu instrument tak sama pojawił się niewypadkowa na tej scenie i ta podtrymka wielmi ważna. Ja już baczę kutką woka, że jest z nami Paulina Prysmakowa. Zapraszam na scenę. Zapraszam usiąść голос. Дякую. Я вельмі спяшалася. Так? Так, я вельмі спяшалася, ляцела здалёку з Маямі ў Нью-Йорк. З Нью-Йорка ў Капенгаген, з Капенгаген у Вільні. Сёння цэлы дзень ехала на машыне. Не буду казаць, як выглядае зараз дарога за Густова на Беласток. Нармальна. Але вітаю ўсіх удзельнікаў, гледачоў ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Мне ўжо другі год запар выпаў гэты гонар усіх афіцыйна прывітаць, але дагэтуль шмат гадоў я, як і вы, была ў зале, назірала за ўсім гэтым. Калі штосьці прапускала, былі трансляцыі Радыё Рацыя, можна было слухаць праз інтэрнэт, таксама ў далёкай Амерыцы, але «Бардаўская восень» — гэта даўно адзін з самых любімых маіх фестываляў і, напэўна, адметная кропка восені, якую я чакаю з нецярпеннем, і цяпер ужо Паўла пытаюся, дык калі вядомыя даты. Ці правда? Вось. І я таксама ад сябе вельмі хацела б падзякаваць за конкурс, за тое, што вярнулі конкурс і конкурсную частку. Калі я першы раз адчыніла плейліст, я сур'ёзна плакала. Гэта настолькі мяне ўразіла, ўсё тое, дзе мы зараз ёсць, той стан беларускай культуры, беларускага жыцця, дзе мы знаходзімся, а тут столькі шчасця, столькі радасці, все такія свежыя, новыя, цікавыя. Я магу падпяваць амаль кожную песню з плейлісту цяпер, але я так і не здолела выбраць пераможцу, і конкурс зачыніўся. Вось. Так што няхай усе гэтыя песні з гэтага фестывалю, тыя вершы, тыя прамовы, якія мы пачуем, няхай гэта ўсё грэе нас, як праменчык сонца ў гэты восеньскі дажджлівы дзень нашага беларускага жыцця. Бо жывуць беларусы, жыве Беларусь! Dziękuję serdecznie. Ja muszę сказać, słuchajcie, i тут не буду гэтага хаваць. Пачалі з імправізацыйнай музыкі Віктора Сямашкі, будзем імправізаваць такім чынам. Калі такія сітуацыі паяўляюцца, то будзем вітацца працягам цэлага вечара. Так што сардэчна вам яшчэ раз дзякую. Пры вашым удзеле яшчэ прывітаю dyrektora Centra Białoruskiej Kultury u Białostoku, jest z nami Anatol Wap, nakолькі бачу пад światło. Dziękuję tak samo, jest z nami ojciec mitrat Fiodor Weremijuk i tak samo ojciec Andrzej Nozdryn, przedstawiając mitropolita Sawu, wielki dziękuję tak samo, że wy jest siądnia z nami. Kali kogoś zgubiła, to podkażycie, o, zgubiła kartku. Normalna sprawa, te teksty piszutся jak liryka, nieobchodna cząstka bardowskiej muzyki. A potrzebna tobie ta kartka? Ja sobie tutaj może Czekaj, to ja wyjdę. Złożona, a po teatralnemu jeszcze, tak? Teatralne pryncypy. Dziękuję wielki. Sztoż, думаю, oficyjna cząstka takim czynem. Słuchajcie, no najważniejsza jest muzyka i, Tak. i poezja, temu chyba warto dać jej miejsce na scenie. Uciekajemy ze sceny. Dziękuję. Zgodne? Zgodny. Tak, interaktyw potrzebny bolszy tak samo. Ja budu te kartki tak składać. Szanowny ja, dorogie. Szanowne gości Bardowskiej Wosieni, nie chowają jeszcze mikrofonu, ja тут tam potrzebny, kali ktoś poznajomił się z programą dzisiejszego wieczora. Гэта, wiadomo, muzyka, słowy, ale tak samo rozmowa. Rozmowa, jaka ja postarałem się, kab była maksymalna dynamicznej, kab tak samo pamięż słowami i uciszyni płyli huki, jakie sobie będziecie ujawlać. Ale pakul rozmowa, pakul zaproszę naszych gości, jakie tu siadуть przez moment na fotelach. Хочам стандартна, але нестандартна пачаць гэты момант. Стандартна таму, што шматлікія гады з гэтай песні пачыналася бардаўская восень. Час на адвечныя маўклівыя пытанні. Так хацела пачаць гэты момант нашай сустрэчы, бо з нагоды адкрыцця гэтай круглай, тоўсценькай гадавіны вырашылі перабіць канцэрты словамі. Слова на гэтым фестывалі займае ганаровае месца, трэба гэта прызнаць, таму праз момант паплыве шмат слоў, але папярэдзіць іх музыка. Будзе з 15 гадоў ад першай эдыцыі фестывалю, калі адкрываў яго сваёй песняй Aleś Kamocki. I on podzielił się z festiwalem nie tylko swoją twórczością, ale tak samo wielkim zaangażowaniem, proszę to na pewno tak samo uzgadają podczas rozmowy. Wielmi chciała się, kab rozmowę pro historię festiwalu Bardowska Wosień poczęła mianowita ta historyczna pieśnia. Pieśnia Symbal, jaką wykonaje dla nas laureatka sioletniego konkursu festiwalu Bardowska Wosień. Scena ju awolodaje Wosień, a je wyśpiewaje Justyna Karpiłowicz, ale nie sama. Jana wiadoma o tym, że zjawляється вельмі таленавітай маладой дзяўчынай, але таксама вельмі часта выступае ў сямейным калектыве. І гэта таксама незвычайная вартасць, незвычайны момант, каб падкрэсліць моц сямейнага музыкавання, moc пераемнасці пакаленняў. Таму Justyna Karpilowicz, jak laureatka, wystąpić tak sama supolna z baćkam, z Mitrą Bartosikam, jakoga tak sama гэта scena nie один raz witała, jak i tak sama wandrował po ўсіх kutkach i głybinkach гэтай часткі światu. Толькі tam, gdzie chcieli słuchać muzyki, tam, gdzie толькі można było гэта zrobić. Ale oprócz ich jeszcze będzie i Gerald Bartosik, brat Justyny, jaki tak sama graje na instrumentach, śpiewaje, podtrymliwaje tak samo je na апошнім альбомie. I mama, Tatiana Karpilowicz, cudowna bajanistka. Сустракайце cudowną, niepowторną siamiu, jaka wyśpiewaje один z himnów гэтага festiwalu. Wosień Alesia Kamocka. Черговая восень закручвае сумны мотыль. Падцень непазбежнага даўно вядомы ўсім. Паўсюдна прыходзіцца звыклых не збачыць шляху. Вятры разганяе сваёю разрыстай рукой. Я грешная перед тобой, за вечным маўклівым пытаннем, с прихиленною головой. Такое вас вышло спотканье. Застылым чаканнем каханне паволі ляціць. Пакуль не замолім свае маладыя грахі, асенняе сонца дазволіць нам гэта, і мы з яго благаславення сустрэнем пачатак зімы. Я грэшны, я перад табой, адвечным маўклівым пытаннем, с прыхіленаю галавой. Такое вось вышло спатканне. Нясі мяне, восень, паветрам сцюдзёным нясі, дзе клёны фарбуюць халоднай крывёю лясы. Вядзі мяне мяне восень гэтых апошніх лістоў. І побач са мной перад першай завеяй пастой, як я перад грэшнай табой. З адвечным маўклівым пытаннем, з прыхіленаю галавой. Такое вось выйшла спатканне, з прыхіленаю галавой. Такое вось выйшла спатканне, з прыхіленаю галавой. Такое вось выйшла спатканне. Дзякую. Дзякуй вам вялікі, дзякуй, што прыйшлі. Я вярнуўся ў Бельск як граф Монте-Крісто, таму што я в свой час, колькі не ўдзельнічаў у бардаўскай восені, я не выйграў ніводнага прыза. І вось прынёс сваю помсту ў выглядзе дачкі. Дзякуй. Zmicier Bartosik, Justyna Karpiłowicz po prawym boku, Gerald Bartosik z lewego i Tatiana Karpiłowicz. Dziękuję serdecznie. Wasza ja перевага над Алесем Камоцким, што вы ў змозе на галасы śpiewać. Aleś sam samostojna nikoli tego nie dosięgnął. Tak że dziękuję za nowy wariant interpretacji tej pieśni na tej scenie. Dziękuję. My тут хутка перабудуем сцену, таму што перад намі той момант, які таксама стаяў, як важны, калі ідзе 30-ty фестываль Бардаўская восень. Чаму хацелі проста сустрэцца тут з рознымі пакаленнямі арганізатараў фестывалю, каб паслухаць. Можа гісторыяў, можа успамінаў. 30 гадоў гэта сапраўды шмат часу. Шмат часу такі, што мяняюцца пакаленні. І можа ў гэтай размове таксама атрымаецца зразумець і фенамен гэтага фестывалю, можа хтосьці для сябе адкрые нешта важнае, можа хтосьці падзеліцца таксама сваімі цікавымі назіраннямі, якія датычаць гэтага фестывалю. Напэўна, перад кожным арганізатарам стаяць розныя выклікі, такім чынам у 94-м напэўна было іх многа. Гэта быў зусім іншы час. Таксама можа і запытаем пра гэта, які гэта быў час для беларускай музыкі, культуры, мабыць, для Бельска і для маладых людзей, якія ставілі перад сабой новыя задачы. І ўжо праз момант запрашу нашых гасцей, каб падзяліліся таксама гэтымі сваімі ўспамінамі, але хачу сказаць, што хочам, каб гэта размова была дынамічнай, цікавай. A будзе такой, калі таксама не будзеце саромецца браць мікрафон у руку і таксама ці запытацца у нашых гасцей, a może таксама распавесці пра свае ўспаміны з фестывалю. Можа jeśli хтосьці, хто прыязджае тут з 94 году, можа ёсць хтосьці, хто зразумеў ідэю гэтага фестывалю пасля 20 году, можа хтосьці прыязджае толькі выключна тады, калі ёсць яго любімы выканаўца. Розны ёсць матывацыі, фатэлі стаяць, mikrofony na pewno gdzieś w pobliżu ёсць. Ja zapraszаю na гэтую сцену, можам падняць крышку światło, pierwszego, уже узгаданага арганізатара Богдана Сіманенку. Na scenie już stajał, ale ciepер siadzie razem z nami Igor Łukaszuk. Zapraszają tak samo Michasia Szczepaniuka do nas. I гэта не апошняя госці, bo jeszcze ciacham czasu spałluczym się тут na ekranie z jeszcze jednym gościem, ale rozpowiadu, kto гэта będzie u odpowiedni czas. Тут podzielę się mikrofonami. Усе сконцентровані, засяроджені, чекають, що тут здариться. Я не ведаю сама, але чекаю, що будете відкривати простори своєї пам'яті. І гэта фактично буде час успоминаў. Ale nie tylko, Bo nie sprawa o tym, kab uspomínać, ale tak samo kab dawać znaczenie różnym faktam z historii, ale гэты festiwal, jak już zauważyli, odkrywаючи яго, пачаўся z wierszą Nadziei Artymowicz. Яна była absolutna niezwyczajnej osobą dla samego Bielska, dla samego festiwalu. Таму маё першае пытанне звязана з постацю якраз Надзеі Артэмовіч. Я хацела б пачуць ад вас, якой у вашай памяці захавалася Надзея, якое miała znaczenie dla atmosfery, ale tak samo перадусім dla was, jak ludzi, jakim Bielsk prosta no, zjawляецца адным, напэўна, калі не найважнейшых месцаў у жыцці, які пакінуў след, nawet калі не жывеце зараз у Bielsku, гляджу на Міхася, ale uspomínаю яго як чалавека bielskoga. Так што першае пытанне пра Надзею, пра вашыя успаміны, пра памяць Надзеі Артэмовіч. Dobry wieczór. U kontekście bardowskiej wosieni Nadzia asocjuje mnie z jaje hutarkami z Michałem Padystowym, jakie tak samo już pa tamtoj bok. Якраз mnie Nadzia asocjuje z getym, kali jany sobie siedzieli ci wychodzili niedzie pierad Bielski Dom Kultury i właśnie przy papierosce sobie hutarili i ja tak moch ich posłuchać. Geta tyje hutarki jakrаз podczas bardowskiej wosieni. Tylko wtedy i tut jany byli machczymy ja. Właśnie to mój uspomin pro Nadziu i na oku hutarki z jej. A gawарili najczęściej pra literaturu, pra takie budzionnыя sprawy? Што było takimi temami? Pierwszy ich nie niejkie tam hutarki pro to, kto z konkursantów najlepszy, kto woś geta, što relikt, geta woś mistyka, no geta u Nadziei Artymowicz wielmi często pojawiała się. Ona była fanatką reliktów, woś, što geta mistyka, pamiętaj, pa сённяшні dzień. Спадзяюся, што хлопцы таксама назіраюць за нашай дыскусіяй. Прывітанне, хлопцы. І таксама пачуюць гэтыя цёплыя словы, бо гэта, думаю, таксама вельмі прыемна пачуць ад чалавека, жанчыны, іконы, што яна проста закаханая ў гэтай музыцы. Ну, містыка гэта штосьці неакрэсленае, што, напэўна, ступае за памяццю Надзеі Артэмовіч. Дзякуй вялікі. Ігар, калі па чарзе. Мне Надзея асацыюецца з тым, што яна як першая з усіх pytała, калі будзе бардаўская восень, як яна будзе выглядаць. Надзея ўжо вясною тэлефанавала і pytała Ігар, калі бардаўская восень і як мне на яе апрануцца. Так што гэта адзін jakby no, z tych elementаў бардаўскай восені, бо трэба сказаць, што ну, цяжка сабе уявіць было бардаўскую восень без Надзеі Артэмовіч. Tym больш, што яна jakby ўжо паўгоды гэтай бардаўскай восені чакала. І чым бліжэй бардаўскай восені, тым часцей гэтыя тэлефоны ад Надзеі былі. І ну, трэба сказаць, што яна таксама і вельмі мабілізавала да таго, каб старацца рабіць фестываль усё лепшым і лепшым, бо калі ёсць людзі, асобы, для якіх гэта вялікая вартасць, якія чакаюць фестывалю, гэта таксама штуршок да таго, каб і мабілізаваць сябе да арганізацыйнай sprawy. Czy zda się tobie rozmawiać z joju pra sprawy natury profesijnej, mianowicie pra literaturu, pra wierszy, pra twórczość? Nie, jak nie. My z Nadziei najczęściej говорili pra to, jak jana będzie wychodzić na bardowską wosień. Гэта я прызнаю, што jakby widać było, што dla jej гэта вельмі важнае і што яна кожную бардаўскую восень jakby no, do każdej podchodziła z takiej celebrej, rychtowała się. Dla jej każdy detal był absolutnie ważny. Jak ona będzie apranuta, jak ona będzie podchodzić, z kim ona będzie говорить, czy ona wyjdzie na scenę, czy nie wyjdzie na scenę. Tak что мы z Nadziei перш за все no, говорили про такие технічні справи. Про логістику фестивалю. Про логістику. Цудоўна. Бодо? Ну, я не ведаю, не памятаю дакладна, пра што я з Надзей гаварыў, напэўна, пра жыццё. Так што, што тут гаварыць? Надзя – гэта Надзя. Што тут гаварыць, хіба што нічога. У гэты момант магу прыняць гэты адказ, але фактычна ад моманту выходу на публіку, гэта фактычна важнае, але дайшлі да моманту, калі Надзя стала таксама no, wykonawcą, wystupowcą festiwalu, tak? A гэта дзякуючы, напэўна, таму, што гэтыя wierszy пакłał na muzyku Alech Kabzar i ja tak zapisała sobie Nadzieja wiersz, Bielsk, pieśnia, wino, papierosa, Alech Kabzar. Upisał Nadzieju u kontekst muzyczny festiwalu i to jeszcze ja stajała tu na scenie, tak sama думаю, było dla jej niekim takim momentem Не ведаю, чи прадбачыла тое такі момант, што будзе выступаць таксама за сваімі вершамі. Як думаеш, Ігар? Праўду кажучы, цяжка мне сказаць, ці яна гэта прадбачвала, ці не. Думаю, што для кожнага творца важным, каб яго вершы прагучалі дзесьці ў публіку. А калі яшчэ яна таксама ў гэтым прысутнічала і калі яна таксама чытала свае вершы, калі потым на яе вершы спяваў песні Олег, ну, было відаць, што для яе гэта вельмі, абсалютна вельмі важна і як бы эмацыйнае. І гэтым яна таксама jakby вельмі моцна упісалася ў гісторыю бардаўскай восені, паставіла такую, ну, вельмі моцную кропку. Дарагія, я спачатку сказала, што падключаем вас да гэтай размовы. Ёсць у зале мікрафон. Taki moment uspomínał pra Nadzieję Artymowicz, kалі хтосьці таксама яшчэ хацеў бы успомніць нейкі свой момант, можа, сустрэча ў час фестывалу з Надзеяй Артымовіч, запрашаем. Хтосьці там трымае, ёсць мікрафон, так? Так што запрашаю сардэчна і заахвочваю, bo czasem trzymają różne dumki gadami u sieredzinie, nie dzielim się, ale takie momenty przychodzą i думаю, warto podzielić się. Tym bolej, że my u takim, jak skazali samego początku, siabrowskim wielmi kolej i kruzie ludzi, jakim ciekawa ja bardowska muzyka i ten festiwal. Tak że zaachwoczwaju. Poczęli z nadziei, możemy перейти swobodna do temy Bielska, ale Bielsk хочу wpisać w kontekst w ogóle, no, idei i dumki pro ten festiwal. No, 30 годов ta historia kocica уже pływie, ci szeleścić liściem, bo taki czas u Bielsku, taki czas u przyrodzie. Ale był moment, że zadumali, kab гэта zrobić u Bielsku. Ja w ogóle swoje pytanie zaplanowała krychu po-drugomu, ale może wiernu się do tej pierwszej początkowej idei. Говорили про Надзею, гэта была з нямногіх жанчын, якая была тут прысутна і вельмі важнай для фестывалю. Але калі глянуць на яго гісторыю, калі паглядзець на самыя пачаткі і круг арганізатараў гэтага фестывалю, не выпадкова тут трох мужчынаў сядзіць, то каб так задумацца, заўсёды былі гэта мужчыны. І я ніколі публічна гэтага не сказала, ніколі не пытала, чаму так выйшла, чаму такі лірычны фестываль, pełny перажыванняў, эмоцыяў, паэзіі, якраз зладзілі chłopcy z Związku Białoruskiej Młodzi. Stworzyli organizację i zorganizowali taki festiwal i mianowicie tu u Bielsku. Bodo, rozkryj tajemnicę tego procesu. Na to pytanie ja nie odkażę, потому что ja nie wiedаю, czemu dziewczaty zajmowali się drugimi sprawami. Widać było nešto ważniejsze dla ich. Ale калі я ўжо пры мікрафоне, то я хочу сказаць, што так сапраўды гэта ўся гісторыя зачалася не 30 гадоў, а 40 гадоў таму. Калі, ну, пачынаўся гэты беларускі рух маладзёвы, так? Папалі да нас з Беларусі дзве бабіны, дзве плёнкі магнітафонныя, gdzie na tych plonkach my poczuli Alesia Kamocka, Sierżuka Sokoła Wojusza, Bondu, Miastowy Czas. I poszła niejka czasu, te ludzie zaczęli do nas przyjeżdżać. Pierwszy raz jeszcze w 80 gody, potem na Basowiszcza. No i my zachcieli po prostu pogulać razem z nimi, u nas, tu, u Bielsku. Przynieść ich twórczość dla innych ludzi, jakie nie mieli dostępu do tych bobinów, nie mieli dostępu do ich niepośrednio. I to już rozwijała się, tak? Potem byli, no, jakby festiwal rozwijał się tak samo na miastowej twórczość, ta i Nadzia pomagała, ale byli młodzi ludzie i z Bielsku, i z, popomnij, z Narełki, z Białostoku wystupali tutejsi, tak? I ten festiwal wtedy był, no, i on miał sens, taki jaki wtedy był. Wtedy był inny czas zusim. I tak do końca ja nie rozumiem już, to my się tu świadkujemy, bo to nie jest 30 bartowskie wosień, to jest zusim druga impreza. Tak że probaczcie, ale no, ja nie czuję się tu jak na 30 bardowskiej wosień. Probaczcie, ale ja tu nie baczę miejsca dla siebie. Усього добра. Dziękuję, Bodo. Dziękuję serdecznie. Pierwsze pytanie było podyktowane dla Boda i on je odkazał, tak że serdecznie dziękuję, że przyjął zaproszenie i chciał niekalki słowa chciał rozpowieści pra swój udział, swój czas dla tego festiwalu. I on, wiadomo, nie один пачынаў фестываль, была гэта група маладых людзей, якім хацелася нешта зрабіць. У кулуарах, калі размаўлялі, таксама пачула не адзін раз і не толькі ад Бода, але таксама і пачула ад Юрка Асенніка, які ў той час быў у гэтай камандзе фестывальнай, што у пэўным momencie перастало быць месца на фестывалу басовішча dla bardał. Nie chapała jego, tam było miejsca, gdzie Karalewa stawała rock muzyka, punkowska muzyka, a гэтыя bardy, пералічane Bodam, Sierżuk Sokołowo, już Aleś Kamocki, яны заставаліся сябрамі, ale chciała się jakby skorzystać z гэтага potencjału i z гэтай muzykaj być. Być, tak jak tu u Bielskim Domie Kultury mogło być i mogli być i utulować się u гэтую muzyku. Tak że poczęło się z tego, że basowiszcza nie stworzyła może takiej prostory, kab słuchać z uwagą tej muzyki i Bielski Dom Kultury, Bielsk, stał гэтым miejscem. Musisz ich пераняць крыху адказ на гэтае пытанне. Bielsk разумею таму, што вы былі проста ў Bielsku. Гэта быў dla was prosta горад i гэта крыху размова пра тое, што dla nas bliska je, tak? Jakby пра месца, якое ёсць блізкае ў нашым жыцці. Ну так, тут фактычна не хапае Бода таму, што мяне пры арганізацыі першага фестывалю не было. Ja знаю. Так что я Ale możemy сказać publicy, tak? Igar nie był przy pierwszym festiwali, ale paśla jakby rozegrywał tę akcję. Zaraz najstarejszy na scenie, говори. Dziękuję. No to jej siabryjka, przypomnieć takie sprawy. No Bielsk jakby rozumiem, że był rodnym gorodem dla organizatorów, ale tak samo u Bielsku nie było takiego festiwalu. Tak samo czuł i taką narrację, że Городок miał basowiszcza, Białystok zrozumiało tak samo ma swoje wielkie białoruskie мероприемства, w Hajnówce festiwal cerkownej muzyki, a Bielsk był bez takiej znakowej imprezy. No i właśnie bardowska jesień weszła w niszu, w tę lukę i poczęła jakby, no, pracować u Bielsku i na Bielsku w tym planie. Ale скажи szczerze, faktyczna bardowska pieśnia była takim widem muzyki, jaki wam był u tej czasu 90 rady taki samy bliski, czy to wciąż taki było bolsz prasiabrostwa? No tak. Ważne jest to, tak się siedział i dumał, że bardowską jesień zawsiady organizowali siobry. I tu weszł tak samo Plewson, jakogo witają. Zdrow. I jakby w tym było wiele mnogo takich emocji i to był to taki szturszok, jaki jakby no, nas objednował i hurtował. Один журналіст, який так само сьогодні тут на сцені, некалькі гадоў пры нагодзе кожнай бардаўскай восені пытаў мяне, ці гэта звяз арганізуе бардаўскую восень, ці бардаўская восень арганізуе звяз. Вось так, фактычна у гэтым таксама была праўда, таму што мы ўсе разам збіраліся пры нагодзе бардаўскай восені, мы як сябры са звязу і арганізавалі фестываль. I гэта no, dla mnie osobista wielmi ważne momenty, bo jakby to сказać, że te siabrostwa my tak samo no, prawierali u bajach. I тому яно так само вельмі вартаснае, так, бо фактычна думаю, што калі б не тое, што мы jakby арганізавалі фестываль як сябры, ён не быў бы такім, якім ён ёсць. Праўда, ён, пэўна, не быў прафесійны, можна было нейкія рэчы рабіць намнога лепш, але таксама дзякуючы, думаю, што дзякуючы гэтаму, што ён меў такую атмасферу сяброўскую, ён быў і непаўторны. І гэта таксама перакідалася, пералівалася і на выканаўцаў, і на ўсё асяроддзе, звязанае з фестывалем. Мне здаецца, што ўвогуле, калі размаўляць пра 90-е гады, доўга не будзе можа заставацца ў гэтых 90-х, але ўсё ж такі ці басовішча, ці бардаўская восень, гэта была Быў вынік проста сяброўскіх сустрэчаў, вынік патрэбаў маладых людзей. І толькі пытанне, ці з цягам часу гэтыя патрэбы маладых людзей мяняліся, бо вядома, што маладыя людзі сталеюць і ідуць праз жыццё з рознымі іншымі выклікамі, а застаюцца маладыя. І запытаюся, каб перабіваць, бо маю шмат пытанняў да Ігара яшчэ, bo ён быў świadkiem takich momentаў у гісторыі фестывалю, ale ёсць Michaś, tak samo, kab яму dać голас. Сёння таксама witali się z włóczniami liceja z Hajnówki. Na pewno zаўсёды też tak samo падыходзілі włóczni i bielskiego liceja na гэты festiwal. Ty, Miszka, ёсць. Ёсць, cudowna. Witajem tak samo bielskich liceistów. Гэта вельмі важна, што вы з намі ёсць. Cudowna. Słuchajcie, глядзіце, назірайце i tak samo працягвайце добрыя традыцыі. Michaś był włócznią bielskiego liceja i ja tak rozumieю, ty tak samo nazіраў za гэтым, што адбываецца на сцэне БДК i tak samo saczył za гэтым, што тут звяз rychtuje i organizuje. Nawet kryszku raniej. Ja nie jechał, czy тут przygadał sobie. Uпершыню był u 97 chodzie na Bardowskiej Wosini, pro jaką skazała mnie prisutna tu spadrania profesor Walentina Babulewicz, nastavnica białoruskiej mowy z Bielskiej Trojki. U 90. I tedy mnie tak spodobała się białoruska muzyka, że pojechał do inszej nastavnicy, spadryni Aliny Wawraniuk, dobry wieczór, jaka mnie pożyczyła usiu reklamówku białoruskiej muzyki. Ja prosto tym był aszaraszany, jak fajna jest białoruska muzyka i pośla przyszło 98, od jak wuczeń w 8 klasa przyszedł ja na Bardowską Wosień, posłuchał Ulisa, posłuchał NRM-u i stwierdził, że to idę do chaty, a pośla 20 chwilin był narodny album u pierwszym. Tak, że tak, to je mnie przygadała się. Tak samo tam baczu Tomasz Sulima siedzieć, chyba dobry baczu ciebie? Tak. Człowiek, z jakim ja na pierwsze bardy chodził właśnie. Wtedy, to jeszcze była początkowa szkoła, poszła licej, a w 2001 albo drugim chodzi przyszł taki spadar do nas na... Jak to nazywa się? Właśnie nastawnik, jaki rychtujецца do swojej pracy, jość na godzinach. A na praktykach. No, ty spadar był na praktykach. I właśnie zaproponował, że przyszli kryszku przy bardach, da pomogli. I tak przyszli, da pomogli i zostali się 16 godów. Tak że u liceum my wyszli już takie pełnością świadome, że chcieli właśnie nieszta robić. Igor pro siabrostwa сказał, woś, kali nie zapytać pro pierwszy jakby uspomин pro bardowską właśnie, wybaczajcie u siebie wykonawcy, ale to nie będzie muzyka. To będzie kucza siabroł. Kucza siabroł wśród takich chciała się prabywać. Тут organizowawszy, tam za sceną говоривши, u hoteli rychtowawszy się, to byli ludzie, z jakimi chciała się być. To byli ludzie, jakie byli objednane wokół jednej idei i prosto chcieli nieszta razem zrobić. Od idejnych spraw, od, скажем, mastackich, тут siabar był, bolsz ci Michał nie padystał, tak? A woś my zajmali się sprawy, to było jakby nikoli pośla takiego jedynstwa człowiek nie czuł, jak raz pośla bardowskiej Wosini. I mam nadzieję, że tu ludzie to odczuwali, prawda? Bo ty tak sama była tady z nami, woś. Chciałaś być, prawda? Chciała się. Przy każdej takiej inicjatywie jeszcze osobliwa, kiedy człowiek młody prosto i переживає tak полностью, tak? Jakby insza perspektywa sioniasznia, tak? Tak ty skazał w ogóle 16 годов, to ja podumał sobie, stolki годов, prosto przy takiej jednej idei, ale ja niesła. Niesła i faktyczne siabrostwa tutaj właśnie witali się z Plewsonem, witali się z Tomkiem Sulimem, ma być jeszcze ktoś i jość. Jak pobaczycie, to dawajcie przywitajmy z ludzi, jakie festiwal organizowali za гэтыя gady, bo гэта niechaj i nie będzie 30, bo historia daloka i długa, ale wciąż taki spotykają się na tej scenie u 30 raz. Tak, ja mówiła, że głos z sali można wziąć. Poproszę mikrofon i oś tutaj. A, dobra, mają, okej. Mhm. Może trzeba wkluczyć. Raz, raz. Dobry wieczór. Ja jeszcze jakby do dyskusji chcę jakby uzgadać tak zwanych groszy. Ja pamiętam, ja był jeszcze młodym związowcem i z Bodem zajechali do Miszy Andrasiuka. I ja pamiętam, tylko zaszedł do chaty, сказał dobry dzień, siadł na kresła i po rozmowie сказał do pobaczenia. A Misza wtedy dał nam $150. Później na Radio Racja сказał, że to mieli być grosze na nową ladowku i ścieralną maszynę. I żonka dała jemu jazzu. Tak że takie początki za te groszy, jak Bodo kazał, mogli zrobić pierwszy bardowską wosień, nakarmić ludzi. Tak że ja тут Ужо трошку старэйшы, магу сказаць: дзякуй, Міша, дзякуй, што ты тады быў, што ты jakby ryzyknął i цяпер я магу сказаць больш, чым dobry dzień i do pobaczenia. Магу сказаць дзякуй. Дзякуй. Хрыстафор таксама. Хрыстафор таксама адзін са шматлікіх арганізатараў бардаўскай восені. Хрыстафор не толькі арганізатар, але таксама папулярызатар бардаўскай восені. Думаю, што гайнаўскі беларускі ліцэй, асабліва настаўнікі або тыя, якія вучыліся ў гайнаўскім беларускім ліцэі гадоў таму 10 з 20, памятаюць гэтыя акцыі папулярызацыі фестывалю, які рабіў Цыпа, які раскідваў лісце па ўсім ліцэі або укладаў камяні, каб заахвоціць гайнаўскіх ліцэістаў для таго, каб прыехалі на бардаўскую восень. І вось, ну, так, Цыпа таксама ўпісаўся ў гайнаўскі беларускі ліцэй, хаця ў ім не вучыўся. To калі мы пры арганізатарах, таксама chyba ў гэты момант варта ўспомніць тых, якіх нават шматгадовыя удзельнікі фестывалю часта нават не асацыявалі, бо гэта былі людзі, якія вось у пакойчыку сядзелі, вось гэтыя ўсе арганізацыйныя і фінансавыя справы агортвалі. Апошнім часам гэта вось Плewson robił, ale warto tu wspomnieć Piotra Stasiewicza, człowieka, jaki już tak samo nie z nami, na żal. I on szmatlikie gady prosto przyjeżdżał u Bielsk, uwachodził jak один z pierwszych u hotel, gdzie woś była nasza, skażem, siedziba. I apoczni wychodził woś, bo wsio od końca do początku musiał zrobić. Także tu warto tak samo jego wspomnieć, bo to один z tych ludzi, jakich prosto nie baczyła się, a on szmat zrobił dla tego miejsca, dla tego festiwalu. Kali już пералічваем, то jeszcze może uzgadać kogoś, może warto. No tak, zrozumiała, to i flag. Прабачце, my będziemy mówić tak, no, po mianuszkach, тому что jakby Chrystoforem Flaka my, zdaється, і не називали nawet. Tak, to tak sama osoba, jaka ja wielmi odkazno podchodziła do festiwalu i on tak samo zajmował się cyferkami, sprawami wielmi odkaznymi, był wielmi dokładny, ale on tak samo stworzył grafiku przez niejaki czas. I on один z autorów afiszów tak samo bardowskiej wosieni, tak że on wśród no, takich znakomitych jak Jurka Jasiennik, jaki poczynał heta, i Michała Niepadystał, jaki mnogie gady tak samo robił grafiku dla naszego festiwalu. Kali już dojszli do momentu, kiedy ty nazwał Michała Niepadystawa, w ogóle думаю, że wielkim honorem i takim naturalnym развитием бардовской осени з'являється факт, калі уже Михала nie ma z nami, że завтра тут będzie uroczona premia imienia Michała Niepadystawa dla najlepszych wokładek kniżek, jakie stwarzają dla białoruskiej literatury i na tej scenie tym czynem uszanowujemy jego pamięć. Ale do początku, ci przy Narodnym Albumie pojawił się Michał, jak rozumieją, tak? U pierwszym przy bardowskiej wosini, tym Narodnym Albumie, jaki ty prepuścił, zusim wypadkowa. Myślę, od pani Aliny kasetu dostał. No, dobra, że to prydbała, kap wiedział, że to prepuścił. Narodny Album i on oficjalny premieru miał u końcu 97 goda u Mięsku, a tu u 98 u czas bardowskiej wosini. Można сказать, na fonie tych wystupów autorskiej, bardowskiej pieśni, to było show prosta dla tej sceny Bielskiego Doma Kultury. I jak do tego doszło momentu i jak pośla zastał się z nami Michał Niepadystał? Oj, to była czwarta bardowska, która? Która była piąta, zdaється, tak? Kiedy był Narodny Album. No dawno, ja jakby, no probaczcie, chodzą, oho, no tak, szmat czasu. Воś, to, co сказał Bogdan, że festiwal pominiał się, tak, absolutnie, od pierwszej edycji po 30. I to ja liczę absolutnie normalnym. Myż mieniamy się przez все swoje życie. Z году na год my krychu inszыя, a što kazać pra festiwal? Тому що міняються і обставини, есть новыя шансы, появляются перашкоды, але галоўнае, каб працягваць. І я лічу кожную змену магчымасцю зрабіць нейкі прагрэс. Таму што ну, фестываль гэта No, jakby taki obszar twórczy, nie tylko organizacyjny, inaczej, nie tylko jakby, no, u sensie muzycznym, czy u sensie słowa, ale tak samo u sensie organizacyjnym. I właśnie z takiego festiwalu, gdzie wystupali tylko bardy z gitarą i z mikrofonem i ze swoimi wierszami, bardowska jesień na przeciągu годов mieniała się już u festiwali, jaki wielmi szeroko pokazuje białoruską twórczość, białoruskie słowa, białoruską muzykę. I on mieniał się nie tylko w tym planie jakby repertuaru i wykonawców, ale tak samo i mieniał się i on począł wychodzić poza Bielsk Podlaski. Bielsk był jakby stolicą, już stolicą bardowskiej jesieni. Do гэтага дойдзем, але давай прыпынімся на гэтым 98, bo Jurek Asiennik таксама размаўлялі нейкі час таму і гаварыў, што ён таксама адчуваў пасля чатырох першых эдыцыяў, што ну, клас паслухаць гэтых бардаў, але jakby ёсць моладзь, якая мае іншыя можа патрэбы і чаму тут не даць канцэртаў акустычных, менавіта Новага Неба, Уліса, NRM-у і гэтак далей. Ну і паявіўся гэты праект, народны альбом, які awolodał prosto, думаю, naszymi nie tolkimi галавамі, ale i sercami, a za nim stajało mianowita Michała Niepadystą. Tak, dziękuję. Popłył inszy bok. Właśnie mnie ciężko sobie ujawić ciepер bardowskiej jesieni bez Michała Niepadystowa. To tak samo pobacz Nadzieja Artymowicz, ikona tego festiwalu. I ten człowiek uniósł emocje swoje. Кожны, хто ведаў Міхала Немпадыстава, разумее, аб чым я гавару. Цяжка гэта словамі пераказаць, але гэта быў чалавек з незвычайнай эстэтыкай. Эстэтыкай таксама relacji між людскіх. Ён jakby прыцягаў да сябе людзей. І памятаю, як маладыя удзельнікі конкурсу прыязджалі на фестываль, на конкурсную частку. Яны углядаліся ва ўсе зоркі сцэнічныя, bo mogli сустрэць тут ці Лявона Wolskiego, ці Зміцера Wajciuszkiewicza, ці Kasiu Kamocką, a potem podczas rozmowy uwaga tych młodych ludzi zawsze пераходзіла на Міхала Немпадыстава. I Michał Niempadystaw, można сказаць, сапраўды быў такой зоркай фестывалю, ale nie na scenie, a u jakby, tej siami bardowskiej wosini. I on był jakby no, taką osobą, jaka u tej siamiu bardowskiej wosini uzbagaczała i tak samo думаю, że nie одного przyciągnęła do festiwalu bardowskiej wosini. Ale i on sam zachciał, jakby podumał sobie, że kali już tu zjawił się i zrozumiał, że to dla jego tak samo Bielsk może zjawiać takim nowym, ważnym miejscem w życiu, nie hawaru domem, ale ma być i tak. Ci wy zaprosili mianowita, kab on tutaj stał i popracował z wami razem. Гэта атрымалася неяк натуральна. Я нават і не памятаю, як гэтая супраца пачалася. Ну, відаць, бардаўская восень давала таксама і Міхалу такую прастору да таго, каб адчуваць сябе добра, звычайна, на фестывалі ці пры арганізацыі фестывалю. І неяк так абсалютна натуральна гэта перайшло да пастаяннай супрацы для супрацоўніцтва. Цяжка гэта нават супрацоўніцтвам назваць. Гэта ну, нейкая такая гармонія, якая jakby існавала сярод усіх, якія з фестывалем звязаныя. Michał badaj uпершыню такую сталае супрацоўніцтва з бардамі пачаў бадай у 2002 albo 2003 годзе, калі ўпершыню зрабіў афішу да фестывалю. I woś, nakолькі я добра памятаю, гэта было найперш, а вось пасля ён стаў сябрам журы фестывалю, пасля шмат што дапамагаў таксама на месцы ў Менску. Do konkursu może dojdziemy, kiedy jeszcze dołączyć do naszej rozmowy один gość, ale może tak samo jeszcze zachwoczywoju, kab uziać głos, kiedy ktoś u zale ma ochotę. O, mogę poprosić mikrofon? Spodar Mikołaj Buszko, tak samo, to tam po drugim boku, Kasiu. Tu pakul pojdzie mikrofon, ja muszę jeszcze przypomnieć niektóre osoby. Przypomniała się zaraz mi scena, gadał temu niekalki. Ichar придумał воś człowiek, jaki tu pełna głowa ideał. Што трэба stołp taki postawić na scenie, taki właśnie, jaki tu u Bielsku na ulicach jest. Afiszami. Што robić Miszka Troc, jaki tak samo wśród organizatorów były starszynia ZBM, tak samo telefonuje do taty, tata mojej firmy, woś Miszka pojechał użo z tatam przywozić tu stołp, tak? Użo sierot tak samo tam Asia Stelmaszuk dopomagała, Łukasz Leoniuk, to woś prosta była taka energia, niech to nieszto przydumał. W ogóle nie było rzeczą niemachczymych wtedy. A liście zbierali wy u Mieszki na ulicy? Tak, dokładna. Nie jak tak dowodziła się, że zausiody podczas bardał deszczu nie było, wtedy woś lepsze było zbierać się, nie było ciężko. Ja tylko nie znam, czy się zagladali u archiwalne zdymki festiwalne, ale mianowicie na starej scenie Bielskiego Domu Kultury zausiody przed sceną rozsypane było liście, taki symbol kolorą bardowskiej wosieni i tej atmosfery. I już передаем голос. Dobry wieczór. Mikołaj Buszko. Ja якраз пам'ятаю бардовську осінь від початку. Удзельнічаў як глядач, але таксама дзякуючы Ігарові. Адзін раз быў членам журы, ацэньваў выканаўцаў. І тады была нагода больш якby сутыкнуцца з Надзей Артымовіч, таму што яна таксама была в журы. Але пра Надзю я ўпершыню пачуў ад Сергея Лукашука, дырэктара Бельскага дому культуры, які на нейкай сустрэчы ў Беластоку сказаў: «Ведаеш што, а я затрудніў паэтэсу». Я говорю: «Як гэта затрудніў?» Ну, паклікаў мяне дырэктар Кыця, гэты, быў такі дырэктар аддзела культуры, і сказаў: «Пане dyrektorze, tu u was jest taka wybitna poetka, trzeba ją zatrudnić». No i говорит, я zatrudnił. No i что у tym drenna, говорю, радуйся, poetesu маєш у Домі культури. А я говорю: «Ну я радуюсь, только каб jeszcze dyrektor dał na to groszy». Это одна, другая sprawa, калі тут пытались, кого jeszcze припомнить, то, акрамя энтузиастов, пачынальнікаў, я думаю, что треба припомнить якby pracownikowi dyrekcji Bielskiego Doma Kultury, jakie prosto przyholubili was. No, byli artysty, byli organizatorzy, ale trzeba ж все ж таки падрыхтаваць зал, падрыхтаваць усё, што трэба з фестывалю. Я з вялікай удзячнасцю памятаю Сярожа Лукашука, які быў тады дырэктарам доўгія гады Бельскага дома культуры, а я кіраваў Гайнаўскім, і мы крышку там, гаварыўшы па-расійску, сапернічалі. Але так што я толькі памятаю. І яшчэ аднясусь да таго, што ну, сапраўды фестываль Бардаўская восень крышку другая. Ну, але так як сказаў Ігар, ўсё ж мяняецца. І я хачу падзякаваць арганізатарам за тое, што ёсць фестываль і што ёсць людзі, якім хочацца хацець і арганізаваць мерапрыемствы. Сардэчна дзякую. Дзякуем сардэчна таксама. Дзякую за гэтыя словы таксама. І фактычна мне прыпомнілася, мы ж укралі стол з вуліцы, каб паставіць яго на сцэне Bielskiego Doma Kultury i dyrektor tak na nas глядзеў, ну як бы гэта сказаць, ну, вялікімі вачыма Сергей Лукашук, што гэты стоўп, мы не пыталі яго яшчэ і пра тое, ці можна гэты стоўп паставіць. Але таксама, калі першы раз прынеслі і накідалі лісце на сцэну, таксама была амаль што сварка з дырэктарам Дома культуры, і ён сказаў: «Господи, што ж вы тут нарабілі бардак, хто гэта пратаць будзе?» Але потым прывык, і кожны наступны год фактычна ўся сцэна бардаўскай восені była u liściach. Pachła liściem. Konkurs na czastka. Jakby tutaj ja постоянно czekają jeszcze zaraz spouczym się z naszym gościem, ale калі говорим про змены, про то, якія змены праходзяць у нашым жыцці, у жыцці арганізатараў, але таксама ў культуры увогуле, так, у сістэме культуры. Выдатна помню, што ў 90-е гады былі непадпарадкаваны абсалютна ні соцсеткам, ні translacjam, ні іншым такім прынцыпам, характэрным для сучаснай медыяў ці культуры ўвогуле. А гэта быў зусім іншы час і проста людзі прыязджалі, бо гэта была адна з нешматлікіх магчымасцей проста сустрэцца, паслухаць, пагаварыць, як сёння гаворыцца, тусавацца і так далей. Ale tak samo z samego początku Bardowska Wosień, думаю, dla беларускага асяроддзя była вельмі важная, таму што менавіта спалучала панадмежжай. Tutaj kulturu, ludzi kultury i naszej asяrodzie. I z одного боку my znajomili się z muzyką w Białorusi, ale tak samo тут przyjeżdżali białoruskie wykonawcy z Białorusi i słuchali tego, co odbywaється na naszym panadworku. Тут сапраўды было шмат выканаўцаў, так як вяртаўся да слоў Юрка Асенніка, ну ведаеш, узнікалі гурты тут на Беласточчыне. Калі ўзнікалі гурты, то трэба даваць ім было шанец выступаць на бардаўскай восені, хаця гэта не гітарысты там з вершам, так, а поўныя гурты, і такая атмасфера культурнага абмену была чымсь натуральным. Вядома, што калі глянем на апошнія гады і 20 год у Беларусі і гэты ўсе працэсы, жорсткасць жыцця культурнага і абмежаванні рэжымныя ў Беларусі jakby таксама паўплывалі на тую атмасферу. Jakby ja nie уяўляю сабе, што jakby немагчыма заўважыць гэтага факту, што мы проста не жывем у такой ужо казцы, jak u 90-ch, ці nawet u początku 2000-ch, a prosta żywiem o absolutnie inszym czasie. I o inszym czasie tak samo dla nas, dla białoruskiej mniejszości. Czemu tego nie сказать, że jakby odczuwają, że nas тут меньше ludzi jakby zaangażowanych i u rozwiciu kultury, i zaangażowanych u śpiewanie, u muzyku, stwaranie, u literaturu i tak dalej. I za słowami spodara Mikołaja, думаю, że powinnyśmy chyba cieszyć się, że nadal takie idei jak Bardowska właśnie працягваем i dajemy możliwość prezentować kulturę u takim wyglądzie, jakim ona jest, tak? Ale tak samo i motywować. Długo говорили перед tym festiwalem, prawdę кажучи, z poprzedniego festiwalu rozmawiali już, czy вернуть ideę konkursu. Ja wśród tych, jakie uważają, że to wartość, konkurs dla młodych wykonawców. Chociaż u konkursie online, bo u tym chodzie proszę w formacie online, nie byli tylko młodzi wykonawcy, ale byli wykonawcy różnego wzrostu, jakim prosta bliska bardowska muzyka, prosta bliska autorska pieśnia i im chciało się przysłać zajawki, oddać swoją twórczość глядачам, słuchaczам, odważyli się na гэта i думаю, гэта показывае, што ёсць патэнцыял, ёсць ludzi, jakich warto czuć, jakich warto baczyć i dawać takie możliwości, dawać szans. Konkurs. Ja poczęła takim ustupem, ale знаю, że jest już na linii, że tak скажу, nasz gość. Ja скажу tylko, że my tu świadkujemy białoruską muzykę u Bielsku. Одночасово у Білостоку проходять Дні чеської культури, наприклад. А у Чеській Празі до свого концерту рихтується Aleś Kot-Zajcał. Aleś Kot-Zajcał, jaki ma być z nami, jest. Przywitanie, Aleś. Przywitanie. Czuwać mnie? Czuwać. Mnie najgorsze będzie глядеть uwierch, ale budu tak zakładać. Aleś, dziękuję, że ty przyjął zaproszenie. Jak tam u Prazie sytuacja? Sytuacja jak minimum nieштодзённая, таму што сёння мы выступаем з маім гуртом «Босе Сонца», з якім я не выходзіў на сцэну каля 10 год. Прыкладна апошні выступ, дарэчы, быў на бардаўскай восені гурта «Босе Сонца». Пасля мы мелі вельмі доўгі прапынак, і вось сёння будзе такі ўспамін, які яшчэ сам не ведаю, да чаго прывядзе. Але як мінімум гэта просто такі цудоўны вечар, які для мяне просто падарунак ад арганізатараў тут фестываля «Прадмова», літаратурнага фестываля, што праўда, але вось яны выступілі з ініцыятывай, каб мы уз'ядналіся і зайгралі тут канцэрт. Я чаму на гэтым крышачку засяроджваю увагу, таму што паразмаўляем зараз пра бардаўскую восень, але мне хочацца на ўступе ўжо сказаць, што Ілона казала пра вартасць конкурснай праграмы. «Босае сонца» у свой час пачынаўся гурт з таго, што мы прынялі удзел у конкурсе бардаўскай восені. І ну, я не перабольшу, калі скажу, што бардаўская восень дала такі квіток у жыццё гэтаму гурту. І каля 10 год плённай працы, вельмі шмат выступаў, ужо і не памятаю, колькі гадоў мы запар прыязджалі на бардаўскую восень, гэта была для нас уже такая святая традыцыя. Так што ну, гэты фестываль неразрыўна павязаны як бы з існаваннем, ну, можна сказаць, маёй музычнай творчасці ў цэлым. І ну, тут як бы падважваць, ці варта, ці не варта конкурснай праграмы, но мне здаецца, што гэта тут няма такого пытання, яна патрэбная, яна Дае жыццё новым творчым сілам. Дзякуй, Алеся. Я скарыстаюся, што ты ёсць з намі, бо фактычна, калі ідзе пра конкурсную частку і падрыхтоўку удзельнікаў конкурснай часткі, адбор удзельнікаў у Беларусі, гэта ў першыя гады была, між іншымі, задача Алеся Камоцкага, які ў гэтым плане дапамагаў арганізатарам фестывалю. У той час, калі ты далучыўся да фестывалю, калі пачаў сваю творчую дзейнасць у якасці спачатку канкурсанта, але пасля фактычна стаў сябрам гэтага калектыву арганізацыйнага. Раскажы нам крыху, як гэта атмасфера ў Беларусі выглядала, якое было зацікаўленне і музыкаў, як пра гэты фестываль гаварылася, як успрымалася яго ў Беларусі, каб зразумець таксама гэты другі бок, гэту другую нагу гэтага фестывалю. Ну, я не буду перабольшваць, калі скажу, што у Беларусі для беларускіх маладых музыкаў гэта быў вялікі шанец і гэта была вялікая зацікаўленасць, і не проста зацікаўленасць. Як я ўжо казаў, што конкурс бардаўскай восені сам па сабе даваў голас, даваў штуршок, даваў імпульс, каб новыя творчыя сілы мелі вось гэты імпэт ісці наперад, развівацца, рабіць, займацца гэтай музыкай. Гэта адзін з такіх вельмі важных быў ну, матывацый такіх. Вось. І зацікаўленасць была вельмі вялікая. Я памятаю, што я, як калі мне запрапанавалі стаць сябрам вот гэтага арганізацыйнага калектыву і займацца конкурснай праграмай, для мяне гэта таксама была і адказнасць, і, ну, вялікая ўдзячнасць, што я магу спрычыніцца да такой справы. І я, у сваю чаргу, вельмі стараўся прыцягваць да фестываля і як мага большую увагу, і як мага больш такой сучаснай музыкі, актуальнай музыкі. Можа, недзе нехта са мной бы не пагадзіўся, што нейкія стылі музычныя, нейкія там гурты, можа, не до конца ўпісваліся у фармат, скажем так, аўтарскай песні, у фармат бардаўскай восені. Але для мяне тады было важна прыцягнуць вот гэтыя творчыя сілы, прыцягнуць той творчы мотор, скажем так, які быў у Беларусі ў музычным асяроддзі, да фестывалю. І дзякуючы гэтаму, мне здаецца, што многія гурты, якія, магчыма, на пачатку могуць паказацца, што яны не ўпісваюцца ў гэты фармат, яны адкрывалі сябе з новага боку. Так было, напрыклад, з гуртом «Рэлікт», які першапачаткова ўсімі ўспрымаўся як абсалютна рок-калектыў, якія у выніку вельмі класна ўпісаліся ў гэты фармат. І для мяне было важна вот гэтую актуальную музыку беларускую з усіх куткоў, з усіх як бы напрамкаў прыцягнуць. А так направду то яна сама прыцягвалася. Не трэба было прыцягваць, таму што першыя пару гадоў трэба было папрацаваць як бы на тое, каб людзі, якія раней не звярталі ўвагу на бардаўскую восень, звярнулі на яе ўвагу. А далей як бы яно працавала само, таму што мы атрымлівалі велізарную колькасць заявак на адборачны тур у Беларусі. І гэтыя бедныя члены журы Беларусі, ў Менску, у розныя гады гэта былі розныя асобы, але часта вельмі гэта быў Алесь Камоцкі, Міхал Анемпадыстаў, Зміцер Вайцюшкевіч, Кася Камоцкая. Вось яны просто сядзелі гадзінамі і слухалі адзін за адным вось гэтых выканаўцаў, іх было там 30, 40, ну, гэта быў сапраўды велічэзны, цягам у некалькі гадзінаў канцэрт, дзе кожны мог выканаць, я не памятаю ўжо, одну альбо две песні, і ў выніку вот абіралася гэтых 10 там, до 15, здаецца, выканаўцаў, якія ехалі на конкурс ужо ў Бельск-Падляшскі. Так што зацікаўленасць была вельмі вялікая, і зацікаўленасць, што для мяне асабіста было важна, яна была з вельмі розных вектараў вось гэтай беларускай музыкі, не толькі такой класічнай, акустычнай альбо аўтарскай музыкі, песні. А помніш у час гэтых адбораў у Беларусі, помніш такія моманты ці калі ты слухаў выканаўцаў, былі такія моманты, што такі аказваўся такі прарыў і ты думаеш сабе, вось ён ці яна паедзе або стане пераможцам гэтага фестывалю, у сэнсе так уражвалі проста ў час выступаў. Ці былі такія выпадкі? Мяне вельмі часта разыходзілася маё асабістае меркаванне з меркаваннем журі, што паказвае толькі пра тое, наколькі розная і наколькі разнастайная была прадстаўленая музыка у адборачным конкурсе і ўвогуле ў конкурсе бардаўскай восені. Але, ну, некалькі такіх яскравых момантаў было. Адзін з такіх момантаў — гэта была Паліна. Яна тады выступала пад такім псеўданімам Паліна Рэспубліка. Это была тады на той момант вельмі, вельмі маладзенькая дзяўчынка, яна, не ведаю, была яшчэ непаўналетняй, здаецца. І калі мы ехалі у Польшчу на фестываль, там была нават праблема, трэба было нейкія паперы рабіць, каб яна могла паехаць, таму што, ну, яна была непаўналетняя і трэба было там неяк без бацькоў, каб нехта за яе там нейкія паперы падпісаў і так далей. Вось, і, як мы бачым, Паліна дасюль робіць досыць заўважную, ну, можна назваць, такую вялікую кар'еру ў беларускай музыцы, дасюль займаецца гэтай музыкай. А пачыналася ў яе ўсё вот якраз з адборачнага канцэрту на Менску на бардаўскую восень і у конкурснай праграме бардаўскай восені. І такіх прыкладаў насамрэч вельмі шмат. Шмат і такіх яскравых, якія пасля зрабіліся, ну, назовем гэта, зоркамі там беларускай музычнай сцэны. Шмат такіх, якія, магчыма, зоркамі не сталі, але занялі сваю вельмі моцную, важную і такую глыбокую нішу і зрабілі нейкі ўнёсак у гэтую беларускую музыку. Таму ну, вот тыя гады, калі я быў прычасны да гэтага працэсу, ну, мне ўзгадваецца, што, ну, гэта было досыць важнай падзеяй у беларускай музыцы. А табе здаралася абмяркоўваць вынікі конкурсу, напрыклад, з Міхалам Анемпадыставам, ці тут у Бельску, ці ў Менску? Мы ніколі не спрачаліся пра, скажем так, вердыкты журы. Конечно, мы абмяркоўвалі, конечно, мы дзяліліся сваімі ўражаннямі і так далей, але для мяне меркаванне асобаў, якія сядзелі ў журы, яно было як бы непадважным, таму што, ну, па-першае, ну, мы разумеем, што такое музычны конкурс. Гэта ўсё ж такі творчасць, гэта не спорт, дзе можна замерыць ну, там, секунды, мілісекунды і вылучыць лідара, так? У любым выпадку гэта асабістае меркаванне асобаў, якія гэта ацэньваюць, то бок журы. І калі гэтыя асобы знайшліся ў складзе гэтага журы, ну, то значыць, гэтыя асобы, іх меркаванне ёсць тут найважнейшым. І для мяне гэта заўжды было так. І, як паказвае перспектыва часу, гэтае меркаванне заўжды было слушным, таму што яны, магчыма, не заўжды абіралі самых лепшых, але часам я толькі пазней разумеў як бы гэтую стратэгію, што яны бачылі, напрыклад, што камусьці гэты імпульс, гэтая перамога больш патрэбная, чым вось, ну, там, той іншай асобе, якая і так бачна, што яна будзе як рухавік рухацца наперад, а вот тут вот трэба падтрымаць, трэба даць вот гэты штуршок. І мне здаецца, што гэта таксама прысутнічала. Я не ўдзельнічаў ніколі ў абмеркаванні журы, я не ведаю, чым яны кіраваліся, але у мяне такія ўражанні часам складаліся. І гэта вельмі файна. Дзякуй. Я яшчэ хацела б, карыстаючыся гэтай нагодай, што ты ёсць, але таксама зноўку заахвочваю публіку, паразмаўляць яшчэ праз момант пра змест гэтых песень, гэтых выступаў, bo напэўна, ёсць часткова такое ўражанне, што праз гэту паэзію і музыку праяўляўся такі беларускі патрыятызм. Фестываль быў такім штандарам, на якім пісалася прывязанне да беларускасці ў розных яе адценнях. Ці ўсё ж такі, можа, немагчыма аддзяліць беларускую культуру, яе творы ад змагання за захаванне тоеснасці? Ну, былі такія прыклады, у мне ў галаве згадаў гучыць, напрыклад, выступ Дар'і Кадамскай пра сцяг, і такіх песень было шмат, дзе маладыя людзі прыязджалі, і тут менавіта Самае важнае было проста сказаць праз сябе, што для іх у кантэксце тоеснасці і таго беларускага патрыятызму важнае. Але вядома, ёсць і другі пласт, можна спяваць пра ностальгію, пра каханне, пра клопаты, якія ўзнікаюць ад кахання ці яго прыгажосці і гэтак далей. Пытанне да вас усіх проста, так? Ці магчыма, немагчыма аддзяліць гэты патрыятызм ад бардаўскай песні у кантэксце менавіта, ну, беларускасці і Беларусі, і беларускіх выканаўцаў, беларускай культуры? Я, можа, калі я ўжо там пішу зверху, скажу ад сябе. Мне здаецца, што гэта працавала ў два бакі. Вельмі шмат людзей, якія прыязджалі на бардаўскую восень упершыню, удзельнічаць у конкурснай праграме альбо граць у якасці музыкаў з кімсьці, адкрывалі для сябе беларушчыну менавіта на Падляшшы, менавіта на бардаўскай восені ў Бельску Падляшскім. І, вяртаючыся ў Менск, пераходзілі на беларускую мову, пачыналі цікавіцца беларускай культурай, мовай, музыкай і ўваходзілі ў гэты кантэкст больш глыбока. І з іншага боку, вот Ілона, я там падключыўся крышачку раней, як Ілона казала пра тое, што у Бельску Падляшскім вы заўжды адчувалі, што гэта вы меншасць, вас менш. Насамрэч, у Беларусі, прынамсі тых часоў, калі я займаўся вот конкурснай праграмай бардаўскай восені, гэта таксама была меншасць, гэта таксама было пэўнае асяроддзе людзей, якое цікавілася гэтай тэмай, якое было ўнутры гэтага кантэксту беларускага, паэзіі, аўтарскай песні, музыкі. І бардаўская восень сваёй наяўнасцю пашырала гэтае асяроддзе і ў Менску таксама. Тым самым як бы пашыраючы і той самы патрыятызм, і тую беларушчыну, пра якую Ілона вот зараз кажа, якая усплывала пасля ў тэкстах песень, у тэме творчасці гэтых людзей. Пытанне таксама актуальнае для Ігара і Мішкі. Jak бачыце гэту функцію бардаўскай музыкі? To ja пачну. Добры дзень, Алесь, прывітанка. Прывітанне. Дарэчы, мы не бачыліся вельмі шмат гадоў. Я скарыстаюся такім шансам і віртуальна вас усіх усціскаю і вельмі рады пачуцца і пабачыцца. І ўзаемна, спадзяёмся, што то пабачымся незадоўга. Наконт вось гэтай беларускасці, гэтага патрыятызму, мне прыгадалася інтэрв'ю, якое Піт Палаў пасля нейкай там бардаўскай восені даваў польскаму тэлебачанню. Я пачуў гэта ў праграме «Беларускі тыдзень», што вось, што тут на Падляшшы яны сутыкаюцца з беларускасцю, якая яны хацелі б, каб была ў іх. Што гэта вось такая малая для іх Беларусь. І гэта якраз тое, што кожны бок з гэтага карыстаўся. Там не было бакоў, давайте будзем шчырымі, так? А калі ідзе вось пра, можа, найперш патрыятызм, песня пра Курапаты, якраз вось як гэты вучань пачатковай школы, нават не ведаю, ці гэта было у тым 97 ці 99, вось выйшаў бард, прозвішча якога зусім не памятаю, праспяваў так эмацыйную песню пра Курапаты, якая па сённяшні дзень мне гучыць у галаве. А наконт шырэй ужо беларускага кантэксту, вось адной з такіх нам больш эмблематычных песень бардаўскай восені, паводле мяне, ёсць песня пра Дзяды Барышнікава Яўгена. Так, это проста тое месца, у якім яна прагучала, той час, які, здавалася б, цяжка знайсці лепшы час і лепшае месца вось для гэтай песні. Ігар? Ну так, фактычна пытанне ўвесь час было і оно ёсць патрыятызму ў тэкстах, у творчасці музыкаў, якія выступаюць на бардаўскай восені. Але гэта як бы абсалютна натуральным, таму што ну, у Беларусі і цяпер, і 3 гады таму, але і таксама 10 і 15, ну, за беларускасць трэба было walczyć. I naturalnym było, że kali w ogóle ktoś karystаецца беларускай мовай у штодзённым жыцці, у сваёй творчасці, гэта ўжо быў маніфест нейкі. Таму і творчасць была гэтай тэмай перасычана, але на шчасце не ўся і не ўсіх. На шчасце ў тым сэнсе, што byli таксама тыя людзі, якія ну, byli ўжо wolni ад гэтай тэмы, значыцца, яны ўжо жылі больш вольныя ў гэтых абставінах, у якіх. Musieli żyć w Беларусі, это таксама вялікі подзвіг на самай справе, ствараць па-беларуску, узмацняць беларускую культуру ў такіх абставінах і не перасыціць сваёй творчасці вось гэтай тэмай змагання за беларускасць. Дзякуй. Алесю, я хачу яшчэ, карыстаючыся нагодай, што ты ёсць, запытаць пра твае ўспаміны як выканаўца, bo no, прыехаў у конкурсную частку, але пасля ўжо састалеў на гэтай сцэне, малаваў вясну шматразова słuchaczam тут na Białostocznie i w ogóle u świecie, no bo jakby te pieśni paśla już zapisali się i byli dostępnymi i u YouTubie wiadomo, i paśla już u socsetkach, kali tej medium rozwijała się. Niejaki uspomnień twój, jak wykonawca, bo mógł zostać prosto zorkaj festiwalu, przyjeżdżać i śpiewać. A ty wybrał jeszcze тут пашыранне гэта układu festiwalu, robił zdymki z festiwalu i tak dalej. Ale хачу twój pogląd jak wykonawca. Ну, гэта было як прыехаць да бацькоў дадому, напрыклад, альбо там да бабулі на вёску. Вось так раз на год мы прыязджалі. У пэўны момант гэта стала так, што мы прыязджаем нібыта за мяжу, нібыта на тэрыторыю Польшчы, але прыязджаем да сябе, да сваіх людзей, да свайго месца. І мы сапраўды так сябе пачувалі на бардаўскай восені. Не перабольшваючы, як бы, я спадзяюся, што мяне зразумеюць правільна, у сэнсе не перацягваючы на сябе, што мы там нешта зашмат зрабілі, не. Але гэта было месца, для нас гэта было месца сілы, гэта было месца, дзе мы сапраўды наладоўваліся вот гэтай добрай энергіяй і неслі яе праз цэлы год і ў творчасці, і выходзячы на іншыя сцэны. Ну і выхад на сцэну бардаўскай восені гэта заўжды было такое спалучэнне адказнасці, таму што мы разумелі, што ну, нас адарылі як бы вось гэтай неверагоднай магчымасцю з году ў год прыязджаць, і не кожны такую файную сітуацыю мае, але з іншага боку як бы мы мусім прывесці сябе новых, прывесці сябе больш моцных, больш цікавых і зрабіць за гэты год нейкі крок наперад, які пакажам на бардаўскай восені. Таму для нас гэта было адначасова неверагодна прыемна, і сцэна заўжды была вельмі прыемная, вельмі ветлівая, вельмі цёплая. Вось. Але таксама мы вельмі так уважліва рыхтаваліся да гэтых выступаў, таму што гэта былі для нас асабістыя выступы. Гэта не было так, што шараговы канцэрт, недзе там паедзем, сыграем, вот, як атрымаецца, так атрымаецца. Не, гэта заўжды было так, што мы заўжды стараліся падрыхтаваць новыя песні, заўжды стараліся прыўнесці нешта яшчэ больш, яшчэ мацней, яшчэ глыбей. І ну, гэта таксама было для нас такім стымулам развіцця, як для музыкаў, як для гурта. І ну, вось сёння мы, так як я ўжо згадваў на самом пачатку, пасля такога вельмі доўгага перапынку, амаль 10-гадовага, упершыню выйдзем на сцэну разам у сённяшнім вечары. І пры ўсёй павазе да Прагі, да фестываля Прадмова, я крышачку шкадую, што гэты выступ адбудзецца не ў Бельску-Падляшскім, не на той сцэне, на якой я зараз з экрану. Маю nadzieję, że Paweł Stankiewicz czuje i праз год ужо ведаем, кого запросіць, правда? Я хочу апошне уже тэму, якую перапыніла ў Ігараві, калі ўжо пайшоў з Бельскага дому культуры на сцэны ў рэгіёне. Бо таксама, калі Алесь распавядае пра свае канцэрты, я успомніла яго выступ z Aleksandrem Jasińskim, na przykład u sklepie z kulturą u początkowej szkole numer 4, ale jeździł u Orlu, u Haradok, u Hajnałku. Gdzie jeszcze wystupali czas bardowskiej wosini? Narałka, Teremiński, Narwa. Białostok. Białostok, zrozumiała, tak. Niósł się ten festiwal u swój czas. Tak, niósł się i jakby wielmi, wielmi tak samo fajne i przyjemne, że jego czekali, że te koncerty naszych wykonawców ci u Narwie, ci u Narałce, ci u Orli, że jakby tak samo upisali się u taką programu kulturną tych miasteczek. I przyjemne, że to tak samo, ja думаю, że takim pierwszym sztuczką Да таго, каб выйсці па-за Бельск, быў Беласток, і хіба гэта быў канцэрт у Радыё Беластоке, які меў таксама сваю трансляцыю. Потым была Гайнаўка, ну а потым фактычна пайшлі таксама і на такія меншыя месцы, мястэчкі. Але кожны канцэрт неяк так вельмі гарманічна ўпісваўся ў гэтае месца. І прыемна было бачыць, як бардаўская восень рэзануе ў гэтых людзей, у гэтых малых мястэчках. І неяк так кожны нават ведаў, як падрыхтаваць гэтую залу для гэтага канцэрту. І заўсёды было відаць, што гэта элемент бардаўскай восені, што гэта канцэрт у рамках фестывалю. Дарагія, я не хачу ўжо зацягваць, бо ведаю, што можа нават нялёгка гэты фармат, калі гадзіну гаворым на сцэне, зразумела, чакаем музыкі. Я хачу, каб усе мы разам падзякавалі Алесю і жадалі табе як найлепшых уражанняў сённяшняга канцэрту. Прывітай сябраў. Поспехаў, Алесь. Дзякуй, дзякуй. Дзякуй сардэчна. Aleś Kot Zajcał był z nami тут na scenie Bardowskiej Wosieni. A ja z гэтага месца думаю, што warto podziękować nie tylko усім пакаленням арганізатараў фестывалю. Я таксама, будучы сёння ў ролі tu мадэратаркі ці вядучай, таксама хачу павіншаваць усіх wiodучych, wiodowcаў, wiodouczyń гэтых канцэртаў Bardowskiej Wosieni, nie tylko ў Bielsku, ale таксама ў гэтых іншых placówkach, усіх партнёраў фестывалю, якія адкрывалі свае дзверы, свае памяшканні dla гэтага фестывалю i дзякуючы гэтаму ён ставаўся pełniejszym u pełnym sensie i ciekawiejszym na pewno tak samo i bliższym, kali traplał u tej maleńkiej miejscowości i można było sostreca tam na koncercie solnym z wielkimi zorkami białoruskiej, bardowskiej sceny ci muzyki. Ja думаю, што калі гаворым пра гісторыю бардаўскай восені, то і абавязкова трэба расказаць пра Ілону Карпюк, таму што Ilona Karpiuk таксама стварала гэты фестываль, бо кожны, хто ў рамках фестывалю jakby перавіваецца праз бардаўскую восень, ён яго з'яўляецца і сустваральнікам. І Ilona ty nie толькі выступала на сцэне, не толькі śpiewała z hurtą, ale zdaецца таксама i Пачалі з Гоманам у 90-х. Z Gomanem jeszcze, tak. Kiedy ty była w liceum, zdaецца, tak. Ale таксама ty uniesła pobarz swojego profesjonalizmu, serca i duszy w ten festiwal. I ciepliniu. I ciepliniu. I jakby тут my, jak organizator, wiedzieli, że kiedy ty na scenie, to my, że możemy być spokojni. Dziękuję wielki. Przyjemna taki moment poczuć, bo faktycznie ja zawsze gawaru, że ja z pierwszego festiwalu przy Bardowskiej Wosieni, a to dziękuję moim baćkam, jaki tak samo tutaj jest siądnia. I na pierwszej edycji festiwalu jeździli prosto z baćkami u Bielski Dom Kultury, a pośla z licejem jeździli autokarem, autobusem u Bielski Licej. Ja jakby wiadomo, meta nakierowana nie gawaryła pro swoje wspominy, kab tutaj nie pieragawaryć i zahawaryć całą atmosferę, ale tych wspominał szmat. Słuchajcie, ty, Iharu, zgadał, że to śpiewała, faktycznie śpiewała, ale był taki moment, ja to wspomniu, że wystupali razem na scenie Bardowskiej Wosieni одного году. Ichar zgodził się zagrać na reali, na scenie Bielskiego Domu Kultury, a ja jak u składzie Ilon Friends zaśpiewała z Icharem razem na tej scenie. Dziękuję tobie za ten podwig, za ten wysiłek. Tak że Ichar tak samo miał swój moment na scenie Bardowskiej Wosieni, a zaraz każdy z nas będzie miał swój moment, bo patrzyli z wierszą, patrzyli z rozkazą, tę rozmowę patrzyli z pieśni symbolu. I ja chciała, aby my zawierszyli pieśnia i inszym symbolem tego festiwalu. Konkurs. Jaka jest ta pieśnia? Jaka pieśnia, oprócz Wosieni, może być wielmi ważnej dla festiwalu Bardowska Wosień? Proste słowy, proste rzeczy, chleb na stole, pole miał pieczy. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці пад коўдру. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім. Усё так знаёма, ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца, у доме бацькоўскім, у матчынай хаце, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць, хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы, дабранач, паненкі, дабранач, панове, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Дзякуй serdeczna. Z nami таксама дапамагаў Гук Ciszy. Дзякуем, што вы сёння з намі тут і падтрымліваеце. Але я дзякую усім вам, хто на кожным гэтым крэсле засеў сёння, а на канец гэтай першай часткі сённяшняга канцэрту праспяваў гэтыя простыя словы, простыя рэчы, бо варта не камплікаваць у жыцці. І заўсёды ўслухацца ў гэтай словы, дзе гэтае цяпло знайсці, дзе дабро, дзе яго шукаць, менавіта ў простых словах. На сёння першае слова простае дзякуй за сустрэчу, дзякуй нашым госцям. Дзякуй вялікі. Міхаіл Вялікі Сцепанюк, дзякуй. Ігар Лукашук, раней таксама Богдан Сіманенка, Алесь Зайцаў. Мяне завуць Ілона Карпюк, я не прывіталася на самым пачатку, дзякуй сардэчна і запрашаю праз 20 хвілін з намі лаўрэатка сёлетняга конкурсу Юstyna Karpilowicz, a пасля Andruś Kapela. Усё праз 20 хвілінаў на гэтай сцэне. Дзякуем і запрашаем. А зараз у калідоры, фоє, размовы вяртаемся да ўспамінаў сперад гадоў. Дзякую, што мы зноў разам. Dorogie gości tej jubilejnej bardowskiej wosieni, przed nami dwa koncerty. Спочатку раскажу крышку пра гэты першы, пра нашу гераіню, але пакуль гэтая гераіня тут стане перад вамі на сцэне, хачу падзякаваць ад цэлай каманды, ад цэлага калектыву фестывалю, але таксама ад, напэўна, і пераможцы конкурсу. Усім, хто галасаваў, хто каментаваў, хто падтрымліваў сваіх любімых выканаўцаў. І хаця гэта быў конкурс фестывальны ў фармаце онлайн, гэта не мяшае быць блізка, cieszyć гэтай музыкай, гэтай творчасцю, гэтай адвагай нашым музыкаў, bo i muzykam trzeba ў гэты момант падзякаваць, што яны aśmielili padać zajałki, zapisać czasem u takich zwyczajnych umowach swojego pokoju pieśni, podzielić się i swoim głosem, i swoim talentem, i tym, co gdzieś tam jeszcze mieć u głębini, u ichnim sercu. To wielmi ważne dla festiwalu i думаю, tak samo podcast dla nas na buduczyniu, kab nie dumać, nie rozglądać ci konkurs ważny. I on ważny i potrzebny, bo jest muzyki różnego wzrostu, jakim ważne dzielić się swoją twórczością i sustrakać się z gledaczami. Możemy podziękować aplodysmentami naszym wszystkim muzykam. Dziękuję wielki. Ja переконана, że jeszcze nie z одним сустранем się na różnych scenach, nie tylko u Bielsku, ale jeszcze u innych placówkach. Budyczynia перед nami i tak samo бачу, калі чую нашу laureatку, пераможцу конкурсу, бачу, што ёсць вялікая энергія і патэнцыял у маладых музыкаў. А наша гераіня да 17 года свайго жыцця апублікавала ўжо два альбомы. Jak тут апынуўся, гэта быў першы і зусім нядаўна летапіс. Пра той апошні, значыцца навейшы, гаворыць так. Сама ідэя прыйшла мінулым летам, калі мая маці задала вельмі лагічнае, але даволі неадназначнае пытанне. A czemu b nam nie zapisać nowy album? Mój pierwszy doświad był zupełnie inszy. I ja nie wiedziała, jakim czynem mogę uziać się za nową pracę. Ale uzięła się. I przez pomyłki, i ślozy, radość i siabrostwa, lubow i cierpienie. Dobrała się do tego momentu. Sionia dobrała się do Bielska Podlaskiego, występuje czasem solna, ale tak samo wielmi często przy podtrymce siemi, u tym liku u zapisach. Sionia baczyli już u siemiejnym składzie u czas wykonania pieśni Wosień, a już przez moment poczujecie tak samo Justynu Karpilowicz, bo ja je тут zajawляю na tej scenie, z podtrymkaj maci Tatiany Karpilowicz, jaka ja tak samo na albumie podtrzymała doczku, na bajanie, a brat Gerald Bartosik na kalimbie, flejcie i bubnie. Tak pisał się album. A co pobaczym zaraz, kali padymieca ekran. Justyna Karpilowicz z siamioju, laureatka, пераможца konkursu 30. Bardowskiej Wosieni. Сустракajcie ciepła i czekajem wystupu naszej laureatki. Сумны горад вядзе людзей па справах вечных доўгіх, усіх зламаных, стомленых і сонных. Панёсся дождж, ліхтар пагас. Сумны горад прымусіў неба выказаць гора, што накапіла яно паспяхова, штодзённа гледзячы на нас. Што ж ты, неба, кажуць, што ведаеш ты ўсе адказы, тады ж чаму такім ты недасяжным здаешся мне, здаешся нам? Свет наш дзіўны, яго стварыў, хто стаў чужым і знікнуў, падказкі аніводнай не пакінуў. Як жыць, як запаліць ліхтар. Праўдзіва, што праўдзіва, а што правільна. Эй-эй-эй. Вітаю усіх на Бардаўскай восені 2025. Дзякуй, што вы сёння з намі. Дарагія сябры, перад тым, як мы працягнем наш канцэрт, хачу крышачку распавесці яшчэ адну гісторыю, таму што Бельск Падляшскі для мяне і для нашай сям'і не апошні горад на гэтай планеце. Мы жылі тут ажно 3 месяцы, тады, калі толькі пераязджалі ў Польшчу. Вось. І мне здаецца, тая 13-гадовая Юця, калі б пабачыла сённяшнюю 17-гадовую мяне, была б у абсалютным захапленні, што выдала 2 альбомы і стаіць сёння на гэтай сцэне. І шчыра, атмасфера тут проста магічная, і я спадзяюся, што гэты канцэрт застанецца ў вашай памяці такім жа чароўным, як і для мяне. Так што яшчэ раз вялікі дзякуй арганізатарам, вялікі дзякуй усім людзям, хто прыйшоў, хто галасаваў. Неважна, за мяне ці не за мяне, для ўсіх людзей, якія падтрымалі конкурс, дзякуй людзям, якія зараз глядаць трансляцыю на Ютубе. Я ўсіх яшчэ раз вітаю. Вось. І будзем спяваць. Сёння... Дзякуй. Сёння мы прабяжымся па некаторым песням з альбому «Летапіс», таму калі вы яшчэ не паслухалі яго, у вас ёсць магчымасць азнаёміцца з гэтымі песнямі ўжывую. І наступнай песні я вельмі хацела прынесці ў гэту атмасферу больш жвавасці і перадаць усю энергетыку, якую я маю з сабой для вас, каб да канца гэтага канцэрту вы адчувалі гэты пазітыў, гэтае яднанне. Таму я заахвочваю вас усіх падтрымаць гэтую песню кляскамі ў далоні, не ведаю, туптам ножак, альбо проста падпець разам са мной тэкст, які гучыць «Ай-яй-яй-яй». Белый лист на воде, згублен сэнс, сярод хваляў яго далеч нясе. Погляд мой поўны жалю, ён плыве за наш мост, і я ўжо не прачытаю той апошні радок, што ты мяне пакінуў на развітанне. Як унутры усё. Дзякуй вялікі. Вось што я называю яднанне артыста з публікай. Дзякуй вялікі за падтрымку падчас гэтай песні. Брава для вас. І не будзем доўга адцягваць з песняй, якая стала песняй пераможцай у сёлетнім конкурсе «Бардаўская восень». Давайте паглядзім, на што мы з вамі здольныя. Падаць можна вечна, толькі ведаць, што застаўся нам яшчэ адзін крок, каб зразумець, адкуль нам спявае вецер і несецца хуткай хмарай вольны наш дом, водар любові тваёй. Падаць можна доўга, заўважаючы няпройдзены яшчэ намі шлях. Золкі ад краплю дажджу, дай жа сваю руку, паглядзі мне ў вочы і адчуй, як сённяшні страх стане мостам праз ваду. І пакажам усім, на што здольныя, яшчэ здольныя, на што здольныя мы, на што здольныя, яшчэ здольныя, на што здольныя, здольныя мы, здольныя. На што здольныя мы, здольныя, здольныя, здольныя мы. Падаць можна вечна і змагацца за пралітую кожную слязу. З памяці сцерці прэч, я была забіта ўласнай існасцю і думкай, страшэнны быў і адзінока, як ноч. Падаць можна доўга, гэта ведаю сама, не раз унізе была. Цемру з грудзей не прагнаць, дай жа сваю руку, паглядзі мне ў вочы і павер, што тут і цяпер я навучуся кахаць. І пакажам усім, на што здольныя, яшчэ здольныя, на што здольныя мы, на што здольныя, яшчэ здольныя, на што здольныя, здольныя мы, здольныя, на што здольныя мы, здольныя, здольныя, здольныя мы. І падаць можна вечна, толькі ведаць, што застаўся нам яшчэ адзін крок, каб зразумець. У альбоме «Летапіс» з'явіліся таксама песні на вершы. І там ёсць вершы розных беларускіх паэтак, знакамітых. Але сёння на бардаўскай восені мне вельмі хочацца заспяваць верш сваёй лепшай сяброўкі, песню на яе верш. Таму песня «На розстань». Стою скалечаны ад бегу на розстани своих глыбінь. Душа спокой мне тьмяна рэжа крывы аб заўтра ўспамін на розстани своих глыбінь, на розстани своих глыбінь. И горький страх со смаком соли, и стоны гучныя шумы. Няўжо ўсё, няўжо даволі душу горле ў цішыні, стомы гучныя шумы, и стомы гучныя шумы, душу горле ў цішыні, цішыні. Паветра колкімі пяскамі зрывае коўдру забыцця. У дрыжачых руках трымаю я летапіс свайго жыцця. Зрывае коўдру забыцця, зрывае коўдру забыцця, а я летапіс свайго жыцця. Стою скалечаны ад бегу на розстани своих глыбінь, побиты непаторным векам, я поглядаю далече на розстани своих глыбінь, на розстани своих глыбінь, на розстани своих глыбінь. Спрабуем пачаць аднова, стане ахвярай кожнага слова. Хто будзе моцным, быццам асілак, згіне пад цяжарам сотню памылак, а будзе шчырым і застанецца там, дзе затопчуць ягонае сэрца. Гэта была песня «Віры». І на гэтай песні мы сканчаем падарожжа па песнях з альбому, але пакуль яшчэ не развітваемся з вамі, бо ў мяне ёсць чарговая гісторыя, якую я бы вельмі хацела распавесці. Калі я даведалася, што я паеду на бардаўскую восень, мне захацелася. Ведаеце, часта так бывае, калі ў тваім жыцці нейкая новая важная падзея, табе альбо хочацца купіць адмыслова для гэтай падзеі новую вопратку, сукенку пайсці купіць, нешта такое, каб гэта засталося ў памяці. Я заўсёды купляю сабе новыя сукенкі, новыя падзеі. Але тым разам мне захацелася напісаць песню, і яно атрымалася неяк само. Апошнія 2 месяцы у мяне выдаліся асабліва цяжкімі. Мабыць, таму гэтая песня вельмі апісвае мой сённяшні стан, і, можа, яна не самая пазітыўная, але яна напісаная адмыслова для сёння, і мне вельмі хочацца, каб вы яе паслухалі, і, мабыць, камусьці яна таксама дапаможа вось гэты апошні боль з апошніх месяцаў восені, бо восень у нас усё ж такі дастаткова меланхалічная пара, каб ён выразіўся ў гэтыя словы. Песня новая, это дебют, так что не судите строго. Назови меня рекой, прокляни кожный инструмент, обзови чужой зло, зненавидь отбиток у воде, подлечи все камни, что лежат на дне пустельником, кожную кветку сорви, переплытай с пустозелем. Обтякися плынью ледяной, наглытайся скошенной турботой, без надей выплывай слезой, захворевши сердцем на сухоты, а пасля перадольвай боль, без якога ўжо жыць не можаш, і прыходзь, прашу, на бераг мой, тут заўжды цябе чакае восень. Тут заўжды цябе чакае восень. Забирайся в корабель, палубу ночных вандроўнікаў, не пытай. Дзякуй вялікі. І напрыканец нашай сённяшняй сустрэчы, хаця мне вельмі не хочацца развітвацца, мне здаецца, я толькі ўвайшла у гэты стан, калі я магу спяваць і спяваць, але час наш сканчаецца, і мне б хацелася скончыць яго песняй, якая асабіста для мяне стала нейкім сімвалам, хаця я гэтага абсолютна не спадзявалася. Гэта песня, з якой пачынаецца мой першы альбом «Як тут апынуўся». З яе чамусьці ў мяне адчуванне пачынаецца ў прынцыпе маё музычнае жыццё, хаця гэта не першая моя песня, просто яна для мяне настолькі стала важнай. Нядаўна я яшчэ на польскую яе перавяла, так што, мабыць, хутка запішу яе польскамоўнай версіі. Гэту песню ведае кожны чалавек, хто лічыць сябе маім сябрам. Гэтую песню я спяваю, дзе толькі маю такую магчымасць яе праспяваць. І гэтая песня «Гэй, чалавек». І яшчэ сёння я праверыла, яна нарэшце дабіла больш 1000 праслухоўванняў на Spotify. Я гэтага вельмі чакала, так што павіншуем песню «Гэй, чалавек». Юбілей песні. Вось. Ва ўсіх астатніх, ведаеце, стаіць гэта такая птушачка, тыпу менш 1000. І ты такі: «Ну колькі, ну скажыце, ну колькі менш 1000? 1, там, 300?» А тут «Гэй, чалавек» адзін, у якой, здаецца, там 1064 праслухоўвання. Так што адзначым гэты момант гістарычны, мне здаецца, у маім жыцці. І хай гэтая песня будзе падтрымкай для кожнага з вас. Я цябе знайшла збітым са шляху, як тут апынуўся, пра сябе раскажу на бягу, пакуль мы ратуемся ад чужых вачэй, дыхаеш грамчэй, всё жыццё туман і роспач на сваіх плячах занясу пад дах этой дождливой ночью. Эй, чалавек, расскажи, што цябе турбуе тут, на мяжы паміж усім, што ёсць, скажы, я зруйную усіх, хто цябе трымае ў кайданах далечыні. Чалавек, чалавек. Я прыходжу ў снах, ты ўспамін, ты забыць не зможаш, забіраю боль і страх, і на вышыні сціскаю рэшткі ў далонях, пасярод начы зноўку ты крычыш маё імя і плачаш, я не прыбягу, больш не загаю твае раны. Гэй, чалавек, да гары і дазволь забраць усё, што застанецца ад тваёй душы, увесь смутак, усю злосць. Я чакаю цябе, там, дзе ты, там буду я назаўжды, назаўжды. Эй, чалавек, расскажы, што цябе турбуе тут, на мяжы паміж усім, што ёсць, скажы, і я зруйную ўсіх, хто цябе трымае ў кайданах далечыні. Дзякуй вялікі! Дзякуем! Жыве Justyna Беларусь! Karpiłowicz. Gerald Bartosik, Tatiana Karpiłowicz. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве вечна. Жыве бардаўская восень! Жыве! Chodzić ze sceny, warto zostać jeszcze nad jedną pieśnią. Слухайце, я правильно пачула, што мяне папрасілі праспяваць па-польску? Так? Dobrze. To akurat mam fajną piosenkę. Mam piosenkę na wiersz Bolesława Leśmiana, Usta i oczy. I często właśnie śpiewam ją na zakończenie, bo jest taka romantyczna. Trochę romantyki. Znam tyle twoich pieszczot, lecz gdy dzień zmroczył, błyśnie gwiazdą, wspominam tę jedną bez słów, co każe ci ustami szukać moich oczu. Tak mnie żegnasz zazwyczaj, nim powrócę znów. Czemu właśnie w tej chwili, gdy odejść mi pora, pieścisz oczy, nim spojrzą w czar lasów i łąk. Bywa tak się ciało budzi od strony jeziora, nagląc nas do rozplotu snem zagrzanych rąk, zagrzanych rąk, zagrzanych rąk, zagrzanych rąk. A szyby jeszcze chłodne uderza po złoto, nagle z nieba na ziemię świat złoty spust. Usta twe na mych oczach, co chcesz tą pieszczotą powiedzieć mu, lecz z myślnych nie odrywaj ust, nie odrywaj ust, nie odrywaj ust, nie odrywaj ust. Ej, nie odrywaj ust, nie odrywaj ust, nie odrywaj. Znam tyle twoich pieszczot, znam tyle twoich pieszczot, znam tyle twoich pieszczot. Dziękuję! Jeszcze raz Justyna Karpiłowicz, laureatka konkursu Bardowska Wosień 2025. Przy podtrymce Heralda Bartosika i Tatiany Karpiłowicz. Wielki dziękuję. Дзякуй вам усім вялікі. Зычу вам, каб фестываль надалей трываў і каб вы яго запомнілі сапраўды вельмі яскрава і каб у наступным годзе мы сустрэліся яшчэ раз проста ўсе, каб мы ўсе ўдзельнічалі ў гэтых мерапрыемствах, абменьваліся кантактамі, абменьваліся позіркамі, усмешкамі, абдымкамі. Карацей, трымайцеся, усіх люблю і дзякуй вялікі, што вы былі з намі. Дзякуем, дзякуем за гэты і сэнсуальны, і перапоўнены проста любоўю і да слова, і да музыкі, і да людзей перадусім выступ. My тут зараз будзем разыгрываць сітуацыю паралельна. Я буду старацца загаворваць гэты час, а тут ззаду будзе ісці пераключанне, пераключыцца Юстына і яе сям'я на наступных выканаўцаў. А наступны выканаўца гэта Андрусь Капела. Так, дзякуем яшчэ раз. Але пакуль Андруся Капелу пабачыце ў поўным тут складзе на гэтай сцэне, я запрашу вас ужо на заўтрашні дзень. Jakby скарыстаем гэты час, каб таксама тут не прыснуць і чакаючы на чарговы чароўны выступ. Чароўны таксама крыху па-за часам, крыху напоўнены фантазіямі, бо такі ёсць новы альбом Андруся Такінданга і ягонай капелі. А што заўтра нас чакае? Заўтра пачынаем у 13:30. Ale пачынаем у вельмі цікавы спосаб, бо сустрэнемся тут, ёсць прысутная сёння з намі Гражына Харытонюк-Міхей, і яна заўтра правядзе лекцыю, даклад пра дзяды. Дзяды, абрад і літаратура. 13:30 тут сустракаемся ў Бельскім доме культуры. Пасля гэтай сустрэчы і лекцыі Гражыны запрашаем паглядзець супольна кіно. Так, будзе гэта фільм, сучасны фільм пра маладога музыка, які шукае свой чароўны шведар, які ёсць для яго проста натхненнем. Што там здарыцца далей, будзеце бачыць на карціне. Важна дадаць, што карціна будзе з польскімі субтітрамі таксама, так што хто хвалюецца, што не ўсё зразумее ў сучасным беларускім кіно, будуць таксама польскія субцітры. Warto тут падысці на 14:30 і паглядзець лебедзіную песню Фёдора Озерава. Гэта будзе цікавы пачатак і дарога, шлях да таго, што будзе завяршаць канцэрт бардаўскай восені, бо пачуем там Кміт ансамбль, а Вячаслаў Кміт, гэта лідар гурту, гэта таксама акцёр, які грае, часам у інтэрв'ю можаце прачытаць амаль самога сябе у гэтай карціне. Ёсць з намі таксама Юрый Семашка, рэжысёр гэтага кіно, ад сёння ўжо на фестывалі. Так што фестывальная атмасфера ў разгары, можна так сказаць, а на кіно запрашаем у заўтрашні дзень. Пасля фільму будзе сустрэча менавіта з рэжысёрам, якога імя ўжо згадала, і таксама Вячаславам Кмітам, пра якога таксама узгадала, павядзе сустрэчу Дар'я Бялькевіч. 14:30, а канцэрты на гэтай сцэне, як называем яе галоўнай сцэнай фестывалю Бардаўская восень, пачнуцца з гадзіны 17. Як першы тут стане на сцэне Віталь Рыжкоў. Гэта будзе стендап, форма можа нечаканая для такіх заўзятараў гэтага фестывалю, а з другога боку Віталь Рыжкоў вядомы таксама як чалавек, які часам і пад мелодію нешта праспявае. Так што, думаю, стендап, які называецца «Гітара, шведр, вогнішча», будзе і з гітарай, і ze szwedrem, nie ведаю jak z wogniszczem na tej scenie nowej, abnowionej, ale będzie na pewno ogoń u sercy Witala Ryszkowa i tak samo na pewno u waszym. Tak że nie propuścicie początku zawtrasznego dnia, tut 18 Wital Ryszkow i jego poetyczny stand-up. Paśla Witala Ryszkowa, wielmi ważny moment, jaki już osiągnie u czas dyskusji, uzgadała гэта ўручэнне ўрачыстае прэміі імя Міхала Анемпадыстава. Важнае, бо таксама фестываль, які згадоў, таксама вельмі моцна дбаў аб свой гэты дызайнерскі, скажам, эстэтычны бок. І тое, што нам засталося пасля Міхала, калі яго няма ўжо з фестывалю, але ёсць ягоныя ідэі і ёсць гэтая прэмія. Паглядзім намінантаў, вокладкі кніжак беларускіх за апошні год, якія апынуліся ў кароткім спісе намінаваных на гэту прэмію, а пасля тут журы czy прадстаўнікі беларускага пена прадставяць вынікі гэтай прэміі, хто атрымае ўзнагароду за апошні год. Ważny, думаю, moment, таму варта таксама быць тут разам з намі ў зале Бельскага дому культуры, а пасля уручэння прэміі Кміт ансамбль, znaczyca Wiaczesław Kmit, tojże герой, якога будзем аглядаць спачатку ў кіно, тут выступіць са сваім гуртом, зайграе, пакажа, як на музыку глядзіць і пост-рок, і folk, і розныя матывы, і неачывісты спосаб. Можна тут перапрацоўваць на сцэнічную музыку, на сцэнічны выгляд. Так што будзе гэта моцны акцэнт на канец фестывалю тут у Бельскім доме культуры. Усё гэта чакае нас заўтра з 13:30. Думаю, nie szkodujcie czasu, каб być u Bielskim Domie Kultury. Tak samo i rozmowy będą перакладацца na polską mowę, калі хтосьці будзе патрабаваць і такой дапамогі і падтрымкі. Так што ўсё перад намі, а я заглядаю tutaj ззаду. Магу, думаю, уже некалькі слоў сказаць пра Андруся Такінданга і яго капелу, бо ўжо набліжаемся да моманту, калі будзем іх сустракаць уручную. Што хачу сказаць? Andruś сказаў мне, што упершыню, наколькі ён добра помніць, на сцэне Бельскага дому культуры пабываў у годзе, калі перамагала Тацяна Беланогая. Тады выступаў у конкурсе. Wikipedia mnie podkazała, што Tatiana перамагла ў 2004 годзе. Калі хтосьці мае лепшую памяць за Wikipedię, можа tutaj wyпраўляць гэты год. Тады ведаемся тут з Андрусём з гэтай сцэны ўжо больш за 20 гадоў. I ён у ліку тых людзей, для якіх сцэна бардаўскай восені вельмі важная. Tak jak Aleś Kot-Zajceł гаварыў, адкрыла магчымасці, адкрыла шляхі, новыя дарогі, новыя супрацоўніцтвы. Важна пры гаворачы пра Андруся і ягоную мастацкую практыку сказаць, што ён не толькі займаецца бардаўскай песняй, якую для нас jakby самая блізкая тут і адсюль яе ведаем, адсюль ведаем Андруся. Ён перш за ўсё мастак. Ён мастак па адукацыі, закончыў мастацкія школы, імя Хрэнчыка коледж у Менску, таксама Акадэмію мастацтваў, і па кансервацыі, і таксама па манументальным жывапісе. І он займаецца зараз вельмі актыўна ў сферы анімацыі. Можаце паглядзець у інтэрнэце шмат ягоных відэакліпаў ці мультфільмаў. Але таксама займаецца сакральным мастацтвам. Ёсць ягоныя працы і ў Беларусі, але таксама паспеў ужо тут у гэтай сферы таксама працаваць у Польшчы. Між іншымі, ягоныя працы знойдзеце ў Крыжовай. Вельмі цікавы чалавек, а гаворца пра яго як перш за ўсё пра добразычліва, добрадушнага, цёплага чалавека, які таксама уважлівы да людзей, які уважліва слухае людзей, ale таксама уважліва звонку назірае рэчаіснасць, назірае свет і тады перапрацоўвае гэта ў песні. А ў песнях гэты свет набывае новыя формы, nowe kształty, tak jak u Cary Wurzynym, nowym albumie, i on kryszku paza tym świetem. Kryszko papierty i na mifologicznych momentach, i filosofskich. I geta wsio u dawoli лёгка успрымальных песнях перадае сваю творчасцю Андрусь Такінданг. Я так разгаварылася, але магу ўжо спыніцца, спадзяюся. Калі будзе святло на нашых госцях, ёсць ужо святло. Прадстаўлю, ёсць, так, у сярэдзіне Андрусь Такінданг. Z prawego boku Andrzej Lugin na gitary i na perkusyjnych instrumentach Nazar Wyrabioł. Sustrakajcie, Andruś Kapela. Кветку папараць шукаў, і ў Фрасіні крыж знайшоў. Пацягнулася рука, абярнуўся крыж ножом. Я ж паранены пайшоў, з неба падаў нож дажджом, кожнай кропляю лицом выразаў на мне узор. Выцінанкі і карункі, мае рукі, ногі, думкі. Выцінанкі і карункі, выцінанкі, выцінанкі і карункі, мае рукі, ногі, думкі. Выцінанкі і карункі, выцінанкі. Рэзаў лёс мяне лязом, выразаў наскрозь узор. Мы ж усе ляцім да зор, паўтараў я 100 разоў, як закляцце заговор. Паўтараў я 100 разоў, лёс не рэж мяне лязом. Мы ж усе ляцім да зор. Выцінанкі і Выцінанкі і карункі, мае рукі, ногі, думкі, выцінанкі і карункі, выцінанкі. Дарагія сябры, шчыры дзякуй за магчымасць сёння правесці гэты вечар з вамі. Сапраўды, больш як 20 гадоў быў на гэтай сцэне і цяпер зноў вярнуўся ў юнацтва, спакойнае жыццё. І дужа рады, што магу прадставіць вам новую праграму, называецца «Цар вужыны». Троху паграем для вас задуменных песняў. Але таксама не абыдзецца і без тых песняў, якія гучалі тут 20 гадоў таму з рэпертуару гурта «Рэха». Выцінанкі і карункі, мае рукі, ногі, думкі, выцінанкі і карункі, выцінанкі, выцінанкі і карункі, мае рукі, ногі, думкі, выцінанкі і карункі, выцінанкі. Шчыры дзякуй. Дарэчы, альбом «Цар вужыны» можна слухаць. Можна слухаць не толькі ўжывую, але і нежывую на Ютубе, на Spotify. Раз, два, три. На сцяжыне, на чужыне цар сустрэў цябе, вужыны. Пакланіся мне, дзяўчына, адплачу найлепшым чынам, адудзячу, чым магчыма, не забуду твой учынак. У кароне залатой размаўляе цар з табой, размаўляе, спакушае, забірае супакой, спакушае, выкрадае твайго сэрца супакой. Ты б давно сказала стой, матлянула б головой, толікі долі вы адное, дзе таваныя бядой. Вы абое, вы абое, вы абое за мяжой. Вы абое, вы абое, вы абое за мяжой. Вы абое, вы абое за мяжой. Вы абое, вы абое, вы абое за мяжой. Шчыры дзякуй, сябры. Знік на 3 гады з радара. Не пазнаць тваю паставу. Скасавураны кульгавы, раскажы за кубкам кавы. Дзе блукаў, якія справы? След пакінулі на твары. Пэўна, што Егіпту кары скінуў Бог табе на карак. Доўга дома я не быў, уначы на поўню выў. Поўсцю шэраю парослы, воляй пракляты злоснай. У абліччы у ваўчыны 3 гады без супачыну. Доўга дома я не быў, уначы на поўню выў. Дзякуй. Як ваша жыццё, шаноўныя даражэнькія? Як вы маецеся? А, як што? Так, а яка? Яко так? Я думаю, што мы яшчэ пайграем вясёлыя песні, але трошачкі пазней. Ну, як заўсёды, нам трэба пацярпець перад радаснымі бадзёрымі песнямі. Ну, што зробіш? Такое жыццё. Сумныя навіны ўсе адыходзяць пакрысе у чырвоным каптане. Бай нясе цябе ў свет, кніга ў свет і успамінаў каралёў і пілігрымаў. Доўга ты была бяскрылай, і цяпер цябе накрыла. Ахінула хвалямі, агарнула марамі, паглынула у нябыт, і нібыта знікла ты. Ахінула хвалямі, агарнула марамі, паглынула у нябыт, і нібыта знікла ты. Дарослай фазы дасягнула вострай, стала млосна, невыносна, зрэзала сярпом калосе. Доўга ты жыла без крылаў, спажывала свет нямілы, і таму з усяе сілы з галавой цябе накрыла. Ахінула хвалямі, агарнула марамі, паглынула у нябыт, і нібыта знікла ты. Ахінула хвалямі, агарнула марамі, паглынула у нябыт, і нібыта знікла ты. Ахінула, агарнула, паглы, паглы, паглынула, ахінула, агарнула, паглы, паглы, паглынула. Сумныя навіны ўсе адыходзяць пакрысе у чырвоным каптане. Бай нясе цябе ў свет. Няхай сумныя навіны адыходзяць пакрысе, прынамсі на час гэтага цудоўнага фестывалю, гэтай цудоўнай бардаўскай восені. Маладыя. Раз, два, три. Малое мястэчка, схавацца без шанцу, як свечка гарыш на абцасах, на танцах. Малое мястэчка, апошняе лета, далёка, каб з'ехаць, адгэтуль білеты чакаюць цябе у касе чыгункі. Час закрывае старыя рахункі. Малое мястэчка, няма ў тым сакрэту, каб дыхаць ты мусіш бегчы адгэтуль. Маладыя, злыя зоркі ў вышыні, маладыя зоркі, маладыя мы, маладыя, злыя з поўначы вятры уздымалі крылы за плячыма мы. Малое мястэчка, магчымасцяў нуль, трэба таму адгэтуль датуль, датуль, дзе няма праклёну імя, і можна жыццё пачаць ад нуля. Цэнтр гандлёў, не міга метро, хто ведае дзе сустрэну наноў цябе выпадкова убачу зірну, як долю дарогу прастуеш сваю. Маладыя, злыя зоркі ў вышыні, маладыя зоркі, маладыя мы, маладыя, злыя з поўначы вятры уздымалі крылы за плячыма мы. Маладыя, злыя зоркі ў вышыні, маладыя зоркі, маладыя мы, маладыя, злыя з поўначы вятры уздымалі крылы за плячыма. Сябры, мы зайгралі для вас частку праграмы, якая называецца «Цар вужыны». Заахвочваем слухаць гэты альбом, заахвочваем набываць наш цудоўны мерч, там у вестыбюлі найпрыгажэйшыя майкі з надпісам «На сцяжыне, на чужыне, цар сустрэў цябе вужыны». А цяпер мы пераходзім да другой часткі нашага сённяшняга выступу, і яна пачнецца з песні «Хойнікі». Псіхааналітыка, а цяпер жарты скончыліся. Сябры, прывітанне! Дзякуй. Ну, так добра. За тобой у хойнікі, ча-ча-ра-ча-ча, клікала каханне, ча-ча-ра-ча-ча. Быў тобой зняволены, ай-яй-яй-яй-яй, ты размеркаванне. Школьная настаўніца, ча-ча-ра-ча-ча, мовы і чытання, ча-ча-ра-ча-ча. У чаканні маюся, ай-яй-яй-яй-яй, 2 гады расстання. Але, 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 сумаваць не дае. Але, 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 там суцяшае цябе. Настаўнік фізічнай культуры, выкладчык у сінім трыко, знікаюць сталічныя бздуры, калі ты глядзіш на яго. Фізічнай культуры настаўнік, амбрэт цыбуля часнык, цябе запрасіў на спатканне адзіны ў школе мужык. Табе, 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 ён сумаваць не дае. Цябе, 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 ён суцяшае цябе. Сябры, дарагія сябры, вы гатовыя? Гатовыя? Да ўсяго. Табе! Табе! Ён сумаваць не дае. Цябе! Цябе! Ён суцяшае цябе. Рэфрэн будзе гучаць так. Ва-пара-па-па-па-па-па, ва-пара-па-пай, ва-пара-па-па-па-па-па, ва-пара-па-пай. Давайте паспрабуем зрабіць залаты дубль для Ютуба. Раз, два, три и ва-пара-па-пай, пара-па, ва-пара-па-пай, ва-пара-па-пай, пара-па-пай, ва-пара-па-пай, пара-па, ва-пара-па-пай, ва-пара-па-пай, пара-па-пай. Ва-пара-па-пай. Табе! Табе! Ён сумаваць не дае! Цябе! Цябе! Ён суцяшае! Раз, два, три и ва-пара-па-пай, пара-па, ва-пара-па-пай, ва-пара-па-пай, пара-па-пай, ва-пара-па-пай, пара-па, ва-пара-па-пай, ва-пара-па-пай, пара-па-пай. Спыню свае калёсы, дай з канём я падзіўлюсь, як па гразкай дарозе едзе трактар «Беларусь». Ён нагружаны даверху, з бульбаю вязе мяхі. Эх, мой Косю, дай жа веры, спраўна цягне, паглядзі. Эх, мой Косю, дай жа веры, спраўна цягне, паглядзі. Ён і сець, ён і косіць, а ў кабіне нібы пан. Ты паглянь, паглянь, мой Косю, трактарыста сядзіць там. Ты паглянь, паглянь, мой Косю, трактарыста сядзіць там. Едзе трактар «Беларусь», едзе, едзе трактар «Беларусь», едзе, едзе трактар «Беларусь», едзе, едзе трактар «Беларусь». З каго пачнем? З паноў ці з паненак? З панен, сказалі паны. Шаноўныя, дарагія жанчыны, тады добра, ваша будзе першая чарга, а пасля вас ужо тады, калі атрымаецца, як заўсёды, мужчыны. Тэкст «Едзе трактар Беларус». Я думаю, што мы паспрабуем і зладзім наш супольны, магутны хор. Толькі нам трэба уступіць. То бок, мужчыны маўчаць, а жанчыны спрабуюць. Раз, два, тры і едзе. Яшчэ разок. Супер! А теперь мужчины. Едет трактор «Беларусь», едет трактор «Беларусь». Давайте раз. Едет трактор «Беларусь». Вы малайцы, вельмі прыгожа, шчыры дзякуй. Это так натхняе, правда. Мужчына на веламашыне, імклівы роверамен, п'е каву у горадзе Вільня, яму не праблема Шэнген. А ты п'еш не каву, а многа, і радасці ў гэтым няма. Праехаў імклівы ровар, відаць, яго не дагнаць. А тым часам ровермен, ровермен, едзе, едзе ровермен, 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 no проблем, no problem, ровермен, ровермен, ты яго дагоніш хрен, ровермен, ровермен, ён хутчэй за твой мадэль. А мы у сваёй дзеркаўшчыне, у Бельску свіры астраўцы, спрабуем жыццё перасіліць, спрабуем жыццё перажыць. Мястэчкі трапечуць красою, не горай, чым у раі. Чаму ж заліваюцца з гора у лынтупах крэвеніры? А тым часам ровермен, ровермен, едзе, едзе ровермен, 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 no проблемаў, no проблем, ровермен, ровермен, ты яго дагоніш хрен, ровермен, ровермен, ён хутчэй за твой мадэм. Найра-на-на-на, на-ра-на-на-на-на, найра-на-на-на-на-на, на-ра-на-на-на-на-на, найра-на-на-на-на, найра-на-на-на-на-на, найра-на-на-на-на-на, на-ра-на-на. Сябры, вы запомнілі, як рабіў шаноўны гітарыст Андрэй Лугін? Запомнілі? Давайте теперь вы будете замест Андрея. Прабач, Андрей. Найра-на-на, на-ра-на-на, найра-на-на. Найра-на-на, на-на-на-на, найра-на-на, найра-на-на. Ровермен, едзе, едзе, ровермен, едзе, едзе, ровермен, едзе, едзе, найра-на-на, на-ра-на-на, найра-на-на-на-на-на, на-ра-на-на-на-на-на, найра-на-на-на-на-на, на-ра-на-на-на, найра-на-на-на-на-на, на-ра-на-на-на-на-на, найра-на-на-на-на-на, на-ра-на-на. Тата вернецца дадому, можа так, а можа не. Чалавек у чорнай форме, браце, не стреляй мяне. Калі ў нечым вінаваты, ты даруй, прабач, але не кідай свае гранаты, іх назад не вернеш, не, не. Не, не, не вернешь, не, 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 не. Толькі словы ты не чуеш, люты у вачах агонь, працінаюць скуру кулі, працінае цела боль. Чалавек в зялёнай форме, я ж паўмёртвы на траве. Не скачы армейскім ботам па разбітай галаве. Чалавек у сіняй форме, я ж за кратамі аціх, толькі ты, як утрапёны, выбіваеш з цела дых. Чалавек у гарнітуры, ты ж нібыта чалавек, дык адкуль тваёй натуры гэткі гвалт і гэткі здзек? Як вярнуцца мне да хаты, люты келіх не міне. Ты аддаў свае загады, назад не вернеш, не, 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 не вернеш, не, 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 не. Сябры, шчыры дзякуй за гэта падарожжа ў свет, у радасны свет спакою, юнацтва. Дужа прыемна граць, дзяліць гэтую сцэну з такімі цудоўнымі выканаўцамі, якія гралі перад намі, праўда. Я атрымаў задавальненне і як артыст-вакаліст, і як слухач. Дзякуй, што вы таксама спявалі разам з намі. Шчыры дзякуй. Як добра з табою мне проста ісці і нават рукой не кранацца рукі. Скажы, калі ласка, што думаеш ты аб гэтым усім? А ты у адказ паціскаеш плячыма, мне думку тваю разгадаць немагчыма. Магчыма, і варта ўсё гэта пакінуць, што думаеш ты, скажы мне, дзяўчына. Традыцыйна мы развітваемся песняй да пабачэння. Зычым вам радасці, натхнення, добрага ментальнага здароўя. Гітара Андрэй. Перкусія Назар. Дзякуй самому найлепшаму фэсту ў свеце бардаўскай восені. Шчыры дзякуй. Вакал Андрус Такінданг. І традыцыйна артысты-вакалісты кажуць вам бывай да сустрэчы, а заля адказвае да пабачэння. Давайте рэпетнем. Бывай да сустрэчы! Бывай да сустрэчы! Бывай да сустрэчы! Цудоўна. Але паколькі у нас новыя варункі, новыя умовы, то мы таксама праспяваем і наразе чэсць до відзення, а вы до забачэ. Наразе чэсць до відзення! Наразе чэсць до відзення! Бывай да сустрэчы! Бывай да сустрэчы! Ну вось завяршаецца сённяшні вечар, бывай да сустрэчы. Ці маю, ці не, я якую надзею, бывай да сустрэчы. Як жораў і чапля жывем мы з табой, адное балота ды розны настрой. То ты не ў гуморы, то справы ў мяне, а час прамінае між тым пакрысе. Паслухай, дзяўчына, каханне не бокс, калі прайграў, тады перамог. Але завяршаецца сённяшні вечар, бывай да сустрэчы. Мы вас абдымаем, цалуем і хочам з вамі сустрэцца на канцэртах у Менску, у Бярэсці, у Гародні, у Варшаве, у Плешчаніцах, у Чашніках, у Новым Лукомлі, у Маладэчні. Так што, сябры, да сустрэчы на фэстах і на канцэртах. Бывай да сустрэчы! Бывай да сустрэчы! Бывай да сустрэчы! Бывай да сустрэчы! Сябры, да сустрэчы, да пабачэння. Андрэй, Назар, Андрусь Капэла, шчыры вам дзякуй. Раз, два, оп. Раз, два, оп. Дзякуй, сябры. Да сустрэчы, да пабачэння. А можа, так лёгка не адпускаем нашых гасцей яшчэ? Яны так ахвотна сыходзяць за сцэны, а можа, не варта? Варта застацца з намі на момант яшчэ. Сябры, мы з вялікай радасцю будзем з вами абдымацца, цалавацца, размаўляць, таму што шмат знаёмых, з якімі мы бачыліся 20 гадоў таму, і хочацца ўсіх абняць, праўда. І шчыра вам дзякую за тое, за вашу прысутнасць. Гэта вельмі натхняе граць, спяваць для вас. І калі вы яшчэ падпяваеце, то гэта так цудоўна. Шчыра дзякую, вы ў нашых сэрцах. Дзякую вялікі. Andruś Kapela! Andruś Takingang, Nazar Wierabioł i Andrzej Łowin. Dziękuję serdecznie. Дорогие, cieszę się, że сёння, jeszcze nawet перед 21. Развітваемся, ale спадзяюся, бачымся заўтра. І на працягу канцэрту Андруся аказалася, што заўтра сустракаемся ў 13. Гражына, напэўна, Харытанюк, якая тут слухала, ужо спалохалася, што не будзе публікі ў 13:30. У 13 падыходзьце, пачынаем заўтрашні дзень. Я яшчэ на развітанне зачытаю, што арганізатарамі гэтага сёлетняга 30-га юбілейнага фэсту з'яўляецца фонд Тутака, але вядома, што заснавальнік гэта Цэнтр Адукацыі і Прамоцыі Беларускай Культуры Szczyty ў Szczyty-Dzięciałowie. Za dofinansowanie dziękuję serdecznie The German Marshall Fund of the United States, ale tak samo dotacji ministra unutranych spraw i administracji. Tak samo nasze zadanie finansujецца са środka Podlaskiego województwa, a partnery, jakich musimy i warto пералічыць, гэта Горад Bielsk Podlaski. Bielski Dom Kultury! Гэта цудоўнае, незабыўнае месца ад пачатку 90-х гадоў і не забываем пра гэтае месца і вяртаемся з ахвотай і радасцю ў Бельскі дом культуры. Але партнеры гэта таксама беларускі ПЕН, заўтра прэмія Анемпадыстава, Дзяржаўная музычная школа першай ступені ў Бельску-Падласкім і піяніна, на якім сёння пачынаў канцэрт для нас Віктор Сямашка. Гэта таксама Беластоцкі тэатр лалек нас падтрымаў і Infinity Group. I апошняе, не менш важнае, медыяпадтрымка. Будзьма беларусамі. Белсат TV, Беларуская радыёрацыя, Polskie Radio Białystok, Tydniowy Białorusa u Polszczyniwa, czasopis TVP3 Białystok, TVK Hajnówka, Przegląd Prawosławny, Most, Radio Akadera, Kurier Poranny, Gazeta Współczesna i wy, najfrycharzejsza publika bardowskiej wosieni. Do сустрэчы на заўтрашнім канцэрце. Дзякуй, што былі сёння з намі. Dobre pytanie, zaprosili. To nie ma.